Прывітанне. Мы ў эфіры ці не ў эфіры? Так, паказваем. Гаварыць і паказваем. YouTube. Ці ёсць там хто з другога боку? Я нешта протыкаў пачатак уласнага стрыму. А гэтым разам думаў, што вот ужо нават раней пачну. Але так заўжды бывае. Раз. Хто жывы, калі там ёсць, дык адгукніцеся. Напішыце мне смайлічак, плюсик. Я не ведаю, што. Просто вот што-небудзь. О, here, thank you. Прывітанне. Чуваць, дзякуй. Я вельмі рады, што ёсць людзі сярод нас, у якіх, напэўна, няма лепшых заняткаў па выходных, чым падлучацца на нашыя стрымы. Мы заслужылі такіх гледачоў і такіх прыхільнікаў і такіх слухачоў. Пагатоў, што гэтыя стрымы даюцца нам цяжкай працай. Я цэлы тыдзень думаў над гэтым стрымам. І што так сказаць? Але насамрэч ён так здарыўся даволі нечакана. Сам натуральна выплыў з таго, што я якраз чытаў, дзякуючы вам, а чытаў я вось што дзякуючы вам, як вы ведаеце ўжо. Essential Ginsberg і ў прыватнасці ягоныя эсэ, лісты, інтэрв'ю і гэтак далей. Дзённік. Дык вось гэтым мы учора і займаліся. Насамрэч. Але раз у нас гаворка пра будызм і паэзію ці постпаэзію, то я думаю, што трэба пачаць з паэзіі. Дык вось такі драматычны верш, які называецца у маім перакладзе «У хаціне пустэльніка, асветленай месяцам». Гляджу на белую выяву. Электрычны месяц. Панад лесам плыве белая смуга. Зверабой і сакалінае вока сцякаюць слінай. Крываўнік на зялёным схіле. Вы хочаце, каб пілот, што кіруе вашым самалётам, курыў траву? Хочаце, каб астранаўты на месяцы абкурыліся дурнап'янам? Во камедыя гэты эпас. Божая ягнятка прызямляецца ў моры алкаголю. Глыбокія галасы. Ладны шматок дадзеных. Час першага выхаду чалавека на месяц. У Біяфры ад голаду памерла 1,5 мільёна. Футбалісты рэкламуюць кукурузныя камячкі. Па тэліку Амерыку згадваюць не радзей за чалавека. Дармовыя мапы месяцу ад фірмы Брыло. 2 цэтлікі. CBS паўтарае эпас чалавека. З вамі зноўку Уолтер Кронкайт. Як лёгка вымаўляюцца гэтыя словы і пры гэтым мароз па скуры. Расія разбітая ўшчэнт. Кітай, 5-я частка чалавецтва, у навінах ні словам. Каралева глядзела прыстанне на месяцы ва Уіндзорскім замку. Абагналі нават гіпноз у Дыснейлендзе. Натоўп, пакрыты хусткамі галоваў, махае тэлевізнай камеры замест месяцу. Сёння ў гісторыі для вас няма месца, калі вы не на месяцы. Даганяюць час, ускокваюць у скафандры і месячны тусінг у Цэнтрал-парку на авечым палетку. Урачысты момант для Western Electric. А дождж б'е па страсе лясной хачіны. Я хачу, дайце мне драбіны з глыбіні начнога лесу да самага серабрыстага подміргу месяца. У рэпарцёра сцяжок на плячы скафандра. Пітер рыкае і лаецца ў ложку, урэшце пазбаўлены памесяўнага цяжару. На базе у
у моры спакою напярэдадні трагедыі. Сцеражыцеся сонечных пратуберанцаў, цікання гадзінніка, электрычных разрадаў антэн, імклівых як смерць. Не думаў, што мы дачакаемся гэтай ночы. Усталюй сцяг і табе капцы. Жыццё сон. Дрымота уваччу лясоў, антэны шкрабуць столь. Ток і дождж. У свае 37 я прысніў зямлю, напалову захутаную ў аблокі. Я глядзеў на яе з балкону ў космасе. Мельез, млосць, здзяцінелы ад кінескопу. Людзі прысталі на сонцы. Фраза дзесяцігоддзя. Дыктары вар'яцеюць, мармычучы. 1, 4, 2. 1 у космасе. Знізьце ціск у месячным модулі. Хары Крышна, прыхапі мне маю ваджру з кухоннага стала. Нават самая навуковая фантастыка не прадбачыла гэтага глябальнага вока свядомасці з адначасовым адкрыццём люку ў нябёсы. Моль у дэжавю. Надыходзіць момант, адчыняй люк, кожная секунда ёсць пылінкай у пясочным гадзінніку. Люк адчынены. Праз 6000 гадоў вірус выгадуе слізкіх, зялёных рэптылій, і яны з'ядуць сваіх бацькоў, як мы зжэрлі Бога. А ўяві сабе, памерці ў такі вечар. Душа заручылася з чалавекам на месяцы. Апошні ўздых. Усе засынаюць. На месяцовым ганку 38-гадовы чалавек амерыканскі стаіць на паверхні месяцу. След у вугальным пыле. Выйшаў вонкі, а там стары добры месяц, падобны да дна мора ці вяршыні гары. Месца як месца. Вельмі файна на месяцы. О, галасы з чыстага золата гукалі. Месяц, тут Х'юстон. 2 амерыканцы на месяцы. Прыўкрасны краявід, скокі па паверхні. Цэлай чвэрці чалавецтва не паказалі гэтыя кадры па віне іхнага кіраўніцтва. А зараз усталяванне сцягу. У ліпеньскі дзень месяцу, значит, 20 ліпеня 1969 года. А што гэта быў за дзень? Это быў дзень, калі амерыканцы выйшлі прагуляцца па паверхні месяца. Усім нам вядомая, так? Недзе, это была такая гумарыстычная праграма. Ну, двое выйшлі, а трэці там быў, але так і не выйшаў. І сядзеў на іх глядзеў. Ну як жа, напэўна, быць крыўдна быць гэтым трэцім астранаўтам, які на яго так і не паглядзеў. То бок, уяўляйце сабе карціну, так? 20 ліпеня 69-го перамога чалавечага розуму, там, навукі, я не ведаю чаго. Барыс Кіт, так сказаць, наш беларускі таварыш, які, ну, не, может быть, не таварыш, хутчэй спадар, вось, які пасля вайны эміграваў і які вучыўся ў Наваградскай гімназіі, дарэчы. Калі не памыляюся, прыблізна ў адзін той самы час з маім дзядулем. Вось, які таксама быў вельмі рацыянальны, дарэчы, чалавек і вельмі хваліўся, як цудоўна ў Наваградскай гімназіі выкладалі менавіта дакладныя навукі, вось, прыродныя навукі, прыродазнаўства. Вось. Нездарма ён там, калі эміграваў, мой дзед быў такім вельмі кваліфікаваным рабочым у свой час, а Барыс Кіт дайшоў ажно да НАСА і, так сказаць, сваёй матэматыкай вось запускаў чалавека на месяц. Ну, уяўляеце, так, вось гэты вось трыумф прагрэсу, як я напісаў у сваім кінарамане, які забыў вам прынесці, паказаць, каб нагадаць, як ён выглядае. А вось, ну, вы можете яго выгугліць. Гэта проста была такая тлустая такая кропка
бодка, як сказаў бы Ян Костанкевич, за 60-ми гадамі і, ў прынцыпе, за эпохай контркультуры. Калі вось сістэма ўсім паказала, на што яна здольная, якія цуды яна здольная вырабляць. Вось. І все вось вы гэтыя хіпі, там, хіпстэры і бітнікі. Паглядзіце, якія мы малайцы наогул. 2 амерыканцы, а чалавек амерыканскі стаў на месяц. Вось. Ну, трэба сказаць, што на той час это насамрэч было проста неверагодна, да? Як сказаў у свой час Кеннеді, які на той момант ужо не жыў. Вось, калі Амерыка не можа быць першай, яна павінна быць адзінай. Вось. Ну і вось яна адзінай стала. Дык вось гэты верш рэагуе непасрэдна на гэта. Ён такі здзеклівы, ён напісаны ў стылі такога верша Бэраўза, так, на Дзень незалежнасці амерыканскі, Дзень незалежнасці, так, Independence Day, по-моему. Калі гэта толькі не быў Thanksgiving, ну, это такі у іх, як бы, падобныя святы, здаецца. Ну, вядомы верш, thanks for, там такая формула ўжываецца. Ён чымсьці, у сваю чаргу, чымсьці нагадвае па структуры, значыць, той самы Хаул Гінзберга, про які мы ўчора казалі. Вось, а вось гэты верш Гінзберга у сваю чаргу нагадвае той верш Бэраўза. Вот. Ну, трэба па датах яшчэ паглядзець, але вот гэта адна і та ж самая стылістыка, і тонам таксама, то бок это такі здзеклівы тон, што, мовляў, ну вы такія малайцы, амерыканцы, як жа ж вы, ну пофіг, што там 1,5 мільёна чалавек там 10 ад голаду памёрла, вы ж галоўнае, так сказаць, на месяц запусцілі там 3 чалавек, з якіх 2 нават там пастаялі, і што там прывезлі ладны шматок дадзеных, так. Ну, я як бы не буду пераказваць тое, што мы толькі што чулі, але як бы менавіта я думаў просто, ну вот які вам верш Гінзберга прачытаць, тут адкрыў просто, і гэты адразу на мяне выскачыў, я зразумеў, што ён фактычна найлепш адпавядае тэме, якую мы, в прынцыпе, разбіраем, да? Вось гэтаму канфлікту паміж 2 модусамі ці спосабамі спазнання, пра які мы ўчора казалі, і канфлікту, які быў вельмі востры, так, для пасляваеннага свету, у прыватнасці Амерыкі 50-х, 60-х, 70-х гадоў, і які, мне здаецца, актуалізуецца і сёння, ну, прынамсі, з маёй, так сказаць, званіцы гэта так выглядае. Такім чынам мы будзем працягваць вось гэты экскурс. Вот. Пасля гэтага доўнага дурачлівага верша Гінзберга «Принеси мне мою ваджру с кухонного стола». Вот ваджра — это вот это буддийский такий символ, да, якраз. Кшталту маланки, да, вот такие, ваджраяна тому называется, диаментовая колесница, так. Як я ўжо казаў у папярэдніх стрымах, да, это як бы вот это супрацьлегласці, там Барыс Кід, да, там з Наваградку, і Ален Гінзберг, які таксама як бы мае у чымсьці беларускія карані, так, паколькі вось ягоная маці нарадзілася ў Невелі, на поўначы Беларусі, а Невель у свой час належаў, так сказаць, ну, як да Вялікага княства Літоўскага, Рэчы Паспалітай, так і нейкі час да савецкай Беларусі нават. Вось. Дык вот, напэўна, мы падсумуем, так, пра што мы ўчора казалі і што мы даведалі. Ёсць такі, значыць, у нас Ален Гінзберг, да, які, значыць, пад уплывам бацькі свайго піша даволі традыцыйную паэзію, вось як і бацька, так, паступае на Columbia University у Нью-Йорку, і там знаёміцца з рознымі цікавымі чувакамі, такімі як бітнікі. Вось пачынае цікавіцца буддызмам, і вось у нейкі момант у 49-м годзе перажывае саторы. І вось пасля гэтага саторы, хаця падчас яго ён чытае даволі традыцыйную паэзію Блейка, але раптам чуе нібыта ягоны голас. Вось, і вось пад уплывам гэтага перажывання ён раптоўна пачынае пісаць зусім іншую паэзію, вось такую накшталт такой, якую мы толькі што чулі. Вось, якая, канешне, напэўна, цяжкавата ўспрымаецца голасам, я не ведаю, а можа быць, наадварот, залежыць ад умення чытача, так, як бы дэкламатара. Адначасова ён
заўважае, што гэтая ягоная паэзія неяк як бы зусім не падабаецца бальшынёваму грамадству, і гэта ягоныя новыя погляды, якія так ён як бы развітваецца, як сам кажа, з монатэістычнай канцэпцыяй, так як бы вечнасці. Вось раптоўна як бы яны не знаходзяць водгуку у так званых як бы прафесіяналаў літаратурных, так, то маецца на ўвазе там розныя крытыкі, там навукоўцы, літаратуразнаўцы. Ось і трапляюць пад цэнзуру і гэтак далей. Нават нейкія там працэсы. І вось у выніку гэтага Гінзберг спрабуе як бы патлумачыць, як бы мы не марсіяне кшталту, да? мы звычайныя як бы маладыя амерыканцы, якія вось так адчуваюць і хочуць так пісаць, да? Вось, мы учора тлумачылі, што гэта не выпадкова, і што калі верыць будысцкай філасофіі, з яе сыходзіць, то як бы вось гэты канфлікт ён абумоўлены фактычна не проста там двума нейкімі рознымі светапоглядамі, а двума рознымі спосабамі спазнання. Вось. Непасрэдным, так, это непасрэднае спазнанне, якое у нас на санскрыце гучыць як пратьякша, просто нагадаю, і спазнанне абстрактнае, так. Вось. Это значыць одно такое непасрэднае спантаннае, як бы, да, як бы пачуццёвае, а другое это як бы рацыянальнае, канцэптуальнае, абстрактнае, якое вось асабліва уласцівае заходняму свету, ці нават, можна сказаць, лічыцца адзіным, да? Галоўным сродкам спазнання, навуковым, так сказаць, так? Вось. Але тым часам за гэтым спазнаннем як бы стаіць вось створаная ім цывілізацыя, вось на якую Гінзберг намякае, якую несупынна крытыкуе ў сваіх тэкстах таго часу, вершаваных і эсэ, вось называе яе молахам, так, якому прыносіцца ў ахвяры, значыць, душы, цела людзей. Вось, і нават заклікае да таго, што навуцы магчыма давядзецца сябе адмяніць, дэмантаваць. Вось. Ён далёка не адзін у гэтым успрыняцці, трэба сказаць, што ў той жа час, напрыклад, так, Роберт Пірсік, як бы вядомы аўтар кніжкі «Дзен і мастацтва абслугоўвання матацыкла», так, это кніга 74-го года, ён яе пісаў пачынаючы з канца 60-х, вось, то бок у той самы час прыблізна, што цытаваны верш Гінзберга. Ось, дык ён там прыходзіць да такой высновы, ці, скажам, не да высновы, а утрымлівае такую фармулёўку, якая вось вельмі адпавядае таму, пра што мы казалі. Значыць, ён кажа, класічная рэальнасць пераважна тэарэтычная. Это маецца на ўвазе разумовая, так? Але і ў яе ёсць свая эстэтыка. Романтычная рэальнасць, так званая, найперш эстэтычная, то бок пачуццёвая, так? Але і яна мае сваю тэорыю. Вельмі такое хорошае навукова-сіметрычнае выказванне, так, такая пабудова, што як бы, можам уявіць сабе вось гэтае даоскае калечка такое, да, бела-чорнае, што там адно ўтрымлівае частку другога, так, абавязкова. Вось. І вось пра тое, што вось менавіта так званая романтычная рэальнасць, як называе Пірсік, то бок менавіта творчая, не ведаю, эстэтычная, і вось гэтая вось частка мозга, так, то бок вось гэты спосаб спазнання, ён мае таксама сваю тэорыю, вось пра гэта Гінзберг увесь час і спрабуе давесці. Але гэтая тэорыя, паколькі яна фармуецца людзьмі як бы з іншага лягеру, вось, людзьмі як бы прадстаўнікамі рацыянальнасці, вось гэтымі ўсімі аналітычнымі даследчыкамі акадэмічнымі, якія як бы маюць недастаткова, скажам так, непасрэднай інфармацыі пра такія з'явы, так, як вось, напрыклад, бітніцкі рух, так, тагачасная як бы літаратура сучасная і так далей, то гэтыя бітнікі сябе не пазнаюць у іхных канструктах абстрактных і вырашаюць, што
ёсць патрэба самім бараніцца і самім паспрабаваць патлумачыць. Вось менавіта патлумачыць этаму навуковаму літаратурнаму эстэблішменту свае, так сказаць, зыходныя прынцыпы. Так? Вось. І вось па іх мы зараз і пройдземся. Паколькі наш тым называецца будызм і постпаэзія, то бок што яшчэ там ўжо была такая за паэзія, вось ці дакладней, якая ў іх была паэтыка, так? Прыватнасці у Алена Гінзберга. Вось, як яна была звязаная з будызмам, ці сапраўды яна была настолькі звязаная з будызмам, як нам здаецца. Вось. Як сцвярджае ён сам, фактычна яна не была, як бы не з'явілася з ніадкуль, а ўжо на той момант, значыць, 50-60-х гады ўжо мела сваю пэўную традыцыю, вось, якая сягала як бы у мінуўшчыну, як мінімум на пачатак 20-го стагоддзя. Значыць, у допісе Рычарду Эбергарту, аднаму з першых крытыкаў, якія, так сказаць, з аднаго боку, як бы, ухвальна паставіліся да Гінзбергова твора вот это выццё, да, а з другого боку, як бы, все-таки больш класічныя нейкія погляды мелі, як бы не адважваліся так вот прям адразу яго ухваляць, то Гінзберг спрабуе патлумачыць, да, што спантаннасць гэта таксама майстэрства, гэта а не спосаб мастурбацыі, да? Вось, то бок гэта не проста так, як бы, да, тое, што яны пішуць, да, то бок, сапраўды мы ведаем вось гэта выказванне, што найлепшая імправізацыя, яна падрыхтаваная, пытанне, чым яна падрыхтаваная, так, напэўна, нейкім досведам, праўда ж, аўтара ці творцы, які дазваляе сабе вось так пісаць, так. Значыць, Гінзберг называе ўжо адразу ў гэтым допісе 56-го года, ён называе некаторых сваіх папярэднікаў. Сярод яму асабліва такі блізкі і дарагі Уільям Карлос Уільямс. У прыватнасці таму, што ён паходзіў з Патэрсану, а напісаў вялікую эпічную паэму Патэрсан, якая так і называецца, а Гінзберг сам у Патэрсане рос нейкі час. І як бы адчуваў, так, што это ягоны земляк, вось, і як бы ён захапляўся, ім зачытваўся таксама, як і Уітманам, зрэшты, вось, і піша, што Уільямс доўгія гады назіраў за рытмамі мовы, спрабуючы знайсці правільную метрыку, так, але думаю, што ён памыляўся. Уільямс сапраўды прыйшоў да таго, што Гінзберг называе як бы кароткім радком, да, то бок гэта такая адзінка, можна сказаць, прасоды, якая як бы будуецца на натуральнай мове, на нейкай там рытмізаванай, там прыстасаванай да патрэбы музыкі, так, вось, лірыкі, так, і тое, што называецца у ангельскай мове лірыка, это менавіта тэксты песень, да, не выпадкова, вось, метрыкі, якая была прыстасаваная чалавечаму выказванню, так, а чалавек, як бы, звычайна гаворыць прозай, як бы, вот, адсюль, як бы, і ўплыў натуральнай, як бы, гутарковай мовы на структуру сучаснай паэзіі, у прыватнасці Уільямса. Але, як бы, Гінзберг лічыць, што ён памыляўся. Чаму? Таму, што для яго больш важныя рытмы, это, як бы, унутранага, як бы, ягонага жыцця, да, і мысленчага працэсу. Вось, а гэтыя рытмы, яны зусім іншыя, чым рытмы нейкай там мовы гутарковай, да. Вось, зрэшты, гутарковасць, вось гэтая арыентацыя на гутарковую мову ці на круцізну, як, да, казаў Сірыл Коналі, пра гэта мы таксама ўжо казалі, яна была ўласцівая некаторым праклятым паэтам у Францыі, напрыклад, там Жюль Ляфор, Трыстан Карбье, іншыя, да, яны таксама паўплывалі і на Уільямса, і на Эліота у той час іх і так далей. Вось, але яны сапраўды арыентаваліся на вось гэтую мову вулічную, вось, а гэта Гінзбергу, паколькі ён все-таки такі больш кніжны інтэлектуал, гэта яму не пасуе. Таму ён прыходзіць да гэтага доўгага радка, вось, як ён сам кажа, значыць, мы гаворым і, магчыма, думаем у хвалях, хвалямі, так?
І вось гэтыя хвалі ў ягоным выпадку яны маюць такі доўгі рытм, так, яны такія працяглыя. І вось шукаючы сваіх папярэднікаў, ён называе гэта мой Эберхард, он называе Уітмена, безумоўна, тому што Уітмен як бы вось такі паэт доўгага радка. Некаторыя кажуць, што это было пад уплывам Магабхараты. Не выключана. Вось тады Індыя была у амерыканскіх трансцэндэнталістаў была ў модзе. Вось і Уітман такім чынам, так, потым Аполінер, вось, як не дзіўна, таму што некаторыя могуць як бы асацыяваць Аполінера перадусім з ягонымі вось гэтымі вершамі кароткай формы, так, каліграмамі, гэтак далей, вось гэтымі класічнымі, вельмі такімі вышталцонымі, але ўсё-такі больш традыцыйнымі, напэўна, вершамі, а Гінзберг мае на ўвазе Аполінера як аўтара зоны, так званай, да, вось гэта доўгай паэмы пра Парыж, так, бадзянне вуліцамі Парыжа. Аполінер зноў жа мае, як усім, я думаю, вядома, дачыненне да Беларусі, так, ягоная маці была з Наваградшчыны. Вось, значыць, Уітмен Аполінер, потым ён называе Лёрку, зноў жа Лёрка, якога ён мае на ўвазе Лёрку, таму што як бы Лёрка вельмі розны, і тыя, хто ведаюць Лёрку часоў, там, не ведаю, цыганскага рамансэра, напрыклад, ці там іншых ягоных вершаў ранніх, вось, то як бы, ну, здзівяцца. Вось. Хаця, ну, ягоны ўплыў быў проста неверагодны, ён на каго толькі не паўплываў, так, і вельмі многія яго называюць у той час. Вот. І нават Чарльз Букоўскі лічыў яго адным з сваіх самых улюбёных паэтаў. Вось. Ну, болей выпадку, як і я у сваёй маладосці. Вось. І шмат у чым да сённяшняга дня. Тым не менш, як Лёрка, якога мае на ўвазе Гінзберг, гэта Лёрка з зборніку «Паэт у Нью-Йорку». Ну, вось, такі амерыканскі Лёрка. А гэта менавіта Лёрка доўгага радка з такімі проста вось гарадскімі як бы рытмамі рванымі і вобразамі. Ну, як бы это самы сюррэалістычны, так, як бы, напэўна, цыкль Лёркі, то бок такі як бы спантанны, так, Лёрка, і шмат у чым як бы скандальны, так, у гэтым цыклі паўстае. То бок вось гэтыя тры імёны, на якіх ён ужо ў гэтым лісце як бы звяртае ўвагу, як на сваіх папярэднікаў. Вось. Апрача гэтага ён там піша, так, гэта што тычыцца формы, так, вось гэты доўгі радок, так, і вось гэтыя хвалі, так, некаторыя прынцыпы ён называе, якія потым захоўваюцца ў ягоным пісьме далей, да, напрыклад, кожны верш гэта эксперымент, і рэдагаваць яго трэба як мага меней, так, вось, ну, это такі сюррэалісцкі падыход, у прынцыпе, то бок, як бы, паэт, як у лабараторыі, так, такой лабараторыя мыслі, вось, калі мы згадаем стрым нядаўні пра Владзіслава Кліму, то той казаў прыблізна тое самае, што я б, кажа, перавыдаў сваю кніжку проста так, як яна ёсць, з усім і з памылкамі, і нават з абдрукоўкамі, таму што як бы дакумент як бы часу не павінен быць рэдагаваны. Ось. Падобнае стаўленне, так, было у Гінзберга і, в прынцыпе, у астатніх бітнікаў да гэтага. Ён кажа, мы думаем у свайго кшталту сюррэалісцкай форме сумежных вобразаў, да? Вось гэта вельмі важны панятак, juxtaposed images. Это проста калі побач, да? Вот, як мы бачылі ў ягоным вершы, які цытаваў, проста фразы вырваныя з кантэксту, проста адна побач другой, як бы так вось ідуць і ствараюць вось на кантрасце, ствараюць між сабой нейкі такі эстэтычны эфект, да? Потым пра гэта пагаворым яшчэ, як ён это тлумачыць, але вось ужо тады ён кажа, што гэта, в прынцыпе, у натуры нашага мыслення, так? Вось гэта такі монтаж, да? Двух рэчаў. Ну, уплыў кіно, зноў жа,
згадваючы свой кінараман, я думаю, што немагчыма недаацэніць, як бы, ці пераацэніць, да, кажуць, уплыў кіно на мадэрновую, в прынцыпе, на літаратуру 20-го стагоддзя, як такую, да? Першай паловы, другой паловы. Вось, тут не пра гэта. Дык вось ён, значыць, гэтыя сумежныя вобразы кажа, што яны паходзяць з японскага хайку, так? Вось, хайку складаецца з двух голых, як ён кажа, да, сумежных візуальных вобразаў. І электрычны разрад, створаны гэтымі двума палюсамі, тым большы, чым большая адлегласць між імі. Літаральна кажа Гінзберг. Ось. Ну, той, хто знаёмы з французскай паэзіяй, асабліва, ну там, 19-го, але асабліва першай паловы 20-го стагоддзя, дык адразу павінен сказаць: стоп, это мы ўжо недзе чулі. І сапраўды, вось амаль што гэтая фармулёўка, разрад створаны двумя палюсамі, і тым большы, чым большая адлегласць між імі, так, між гэтымі прадметамі, тым больш як бы ўплывовы вобраз, гэта ідэя, якую адным з першых выказаў П'ер Рэверді у сваіх тэарэтычных, як бы, нататках, і з якой потым, ці якую потым развіваў, з якой палемізаваў Андрэ Бретон. Вось, гэта была іхная канцэпцыя метафары, фактычна. То бок яны яе вынайшлі самі, ось, адмовіўшыся ад класічнага разумення метафары, яны проста стварылі вось такі вобраз, у якога як бы няма вось гэтага тэрціум кампараціонес, да? Няма асновы, на падставе якой параўноўваюцца дзве рэчы, то бок як бы яны нібыта вось невядома адкуль як бы сутыкаюцца раптоўна, да? Вось. І, канешне, калі б Летрыамон быў вядомы ў свой час, вось, геніяльны юнак Летрыамон, які скончыў жыццё самагубствам у 10-х гадах, так, 19-го стагоддзя, і дык это ён яшчэ казаў, да, што штосьці прыгожае, як сустрэча швейнай машынкі і парасона на стале хірурга. А вось, это дыктум такі ягоны, проста, ну, абсалютна вядомая максіма, якую добра ведалі сюррэалісты, вось, якую добра ведаў Рэверді, таму што яны яго для сябе як бы адкрывалі якраз у той час. Вось, і тут мы бачым, што Гінзберг знаходзіць фактычна папярэднікаў вось гэтага вобраза, вось гэтай структуры вобраза знаходзіць яшчэ ў японскім хайку. Няўжо ж ён сам да гэтага дадумаўся, так? Ну, штосьці ў гэтым ёсць, таму што калі мы згадаем наш стрым пра сюррэалізм і японскую, фактычна Японію, так, пра японскае мастацтва, літаратуру і сюррэалізм, то сапраўды там была такая плынь, якая лічыла, што ўвесь сюррэалізм ужо ўтрыманы як бы загадзя ў дзенавай паэзіі, фактычна. Вот. Яго проста трэба пераняць і натуралізаваць, як бы вярнуцца да каранёў. І фактычна атрымаецца, што Гінзберг прытрымліваецца той жа самай думкі, так? Ну, мы яшчэ гэта разгледзім пазней, таму што тут яна і асабліва не тлумачыць, а вось, у чым ягоная такая прывязанасць да хайку. Вот. Што ён далей піша ў гэтым тэксце? Таксама вельмі важны момант. Ну, але тут ужо мы павінны, як бы, так, паставіць сваю птушачку і сказаць: ага, хайку, значыць, штосьці там буддыйскае ў гэтым будзе. Вось, не выпадкова. Я зноў цытую, так, што піша. У сваёй плыні мысль, яшчэ адна птушачка буддыйская, таму што mindflow — это, ну, тыповая проста вот фармулёўка буддыйскіх тэкстаў, з якімі ён ужо быў, я думаю, знаёмы на той момант. У сваёй плыні мысль стварае такія фантастычныя эліпсы, як бы эліпсы, так, альбо эліптычныя канструкцыі. Маецца на ўвазе, так? Эліптычная канструкцыя — это калі нешта проста прапускаецца, так? Як бы, ну, як вось паміж гэтымі двума вобразамі, скажем так, ці паміж двума словамі, паміж двума прадметамі, якія сутыкаюцца ў вобразе. Вось. Між імі ўзнікае там вось гэтая пустата, так, якую там, як ён потым будзе тлумачыць, мысль як бы запаўняе.
Вось. Ну і у мове гэта тыповая як бы тыповы прыём і сродак эканоміі, так як бы моўных сіл, выразовых як бы сродкаў. У 20 стагоддзі, асабліва на пачатку, у часы мадэрнізму, так, з этого футурызму, з этого ўсяго паскоранага развіцця, як бы вот гэтыя кароткія эліптычныя фразы, часта пазбаўленыя дзеяслова, яны былі, ну, вельмі модныя, так. Там Небара Капруст, які вось гэтымі сваімі доўгімі фразамі пісаў, ён быў адразу ж, як бы, ну, з пэўнага гледзяча выглядаў састарэлым, так, у кантэксце новай эпохі. Вось. Таму хацеў сказаць, што так, дык вось тут разуменне вось гэтага эліпса, яна як бы яно такое, што ён прысутны ў самім вось гэтым вобразе, так, паэтычным. Калі яго будаваць паводле законаў, так сказаць, хайку альбо сюррэалізму, альбо там рэвізіі вось гэтай вот эстэтыкі, так, усёй. Значыць, таму ён кажа, Гінзберг, ключовая фраза, што да метаду напісання выцця гэта вадародны джукбокс. Hydrogen jukebox. Выраз хоць і бессэнсоўны, але ў кантэксце ён мае абсалютна ясны сэнс. Гэта ён тлумачыць таму крытыку. Вось. Ну, шкада, што ў нас няма на дадзены момант все яшчэ няма як бы полнага і актуальнага перакладу Хаула, так, вось гэтага выцця і цісковата, як мы казалі учора. Я думаю, што з'явіцца неўзабаве новы пераклад. Хаця тэкст, вядома, ён такі і складаны, і пахабны, і ўсё што заўгодна, не здарма яго хацелі там забараніць і канфіскаваць. Вось, але сапраўды вось гэты Hydrogen jukebox, да. Вот і што вадародны вось гэты вот музычны аўтамат, так. Ну, вядома, гэта як бы такое партманто, да, паміж вадароднай бомбай і вось гэтым вось тое, што прапануе гэта забаўная вось гэта поп-індустрыя. Вось, то бок нейкае тлумачэнне мы гэтаму знайсці можам, так, але Гінзберг кажа, ну ён сам па сабе гучыць бессэнсоўна і пры гэтым кантэксце мае абсалютна ясны сэнс. Вось гэта мне фармулёўка страшна падабаецца насамрэч. То бок з гледзяча вось традыцыйнай рацыянальнасці, ну такого проста быць не можа. Ось, не можа быць нешта бессэнсоўным і пры гэтым цалкам зразумелым, то бок сэнсоўным. Ну як такое можа быць? Гэта альбо лухта, альбо не лухта. А ён кажа, ну, это лухта, кажа. Але вось калі вы чытаеце, слухаеце, то што ніяка не лухта. Вось, і вось гэта ў гэтым я, ось, як буддыст, я бачу ў гэтым якраз буддысцкі ўплыў і буддысцкі падыход. Таму што гэта тыповая фактычна логіка у некаторых буддавых казаннях, і ў Нагарджуны вельмі распаўсюджаная, так, это такая, як это называется, тетралема, так, што это не тое, не гэтае, так, альбо нешта можа быць і тым, і гэтым адначасова. Вось. То бок такі індыйскі варыянт дыялектыкі, так, вось. То бок думаю, што зноў жа тут нам можа дапамагчы вось гэта ідэя двух спосабаў спазнання, да? Што вось гэта цверджанне, што нешта можа быць адначасова бессэнсоўным і сэнсоўным, як бы яно з гледзяча спазнання абстрактнага, то бок такого рацыянальнага, да? Вось этого літаральнага, лягічнага, вось, яно як бы немагчымае, так, з'яўляецца бессэнсоўным. А вось з гледзяча спазнання вот этого непасрэднага, так, вот этой прат'якшы, про якую мы казалі, так, это значит, в нашем выпадку это ў кантэксце вось гэтага жывого паэтычнага досведу, калі вы слухаеце альбо чытаеце гэты верш, вось, то гэты выраз як бы сэнс у яго ўзнікае як у магнітным полі, так, вось, раптоўна, так сказаць, у кантэксце, як кажа Гінзберг, то бок у камбінацыі з іншымі элементамі. Вось. Штосьці падобнае, ну, можна сказаць, я не ведаю, там, пра джазавую імправізацыю, мне здаецца, да, зноў жа, пра музыку. Калі вы возьмеце там, запішаце ўрыўкі там пэўнай мелодыі, там, нешта там, да, якую, як бы там зайгралі і скажаце, ну, як бы, чаму не, в прынцыпе, да, але, як бы, ну, сама па сабе яна, як бы, па-за кантэкстам, як бы, не мае таго ўздзеяння, чым калі яна існуе ў сваім як бы натуральным асяроддзі, ў сваёй стыхіі, так?
Вось, то бок вось гэтая логіка непасрэднага ўспрыняцця, непасрэднага спазнання, яна вельмі сапраўды буддыйская і вельмі як бы мне у Гінзберга у гэтым сэнсе блізкая. Ну, вядома, там як бы гледзячы рацыянальнага там акадэмізма, значыць, можна сказаць, што ну ўсё, у такім разе можна напісаць любую лухту, але калі яна як бы ну змясціць яе ў адпаведны кантэкст, то яна будзе нейкім чынам працаваць. Як бы ну так і не. Ось, таму што залежыць, як казаў, здаецца, Брытон, ад таго, хто піша эту лухту. Да? Ёсць, ён казаў, сны пэўных людзей просто застаюцца проста снамі. То бок лухта, напісаная пэўнымі людзьмі, яна застанецца лухтой, у якім кантэкст вы яе не змясцілі. То бок не трэба быць такім саманадзейным, я б сказаў. Але это ўсіх тычыцца, да, і мяне ў тым ліку. То бок так, сапраўды залежыць ад кантэксту, залежыць ад канкрэтных як бы тых самых. Зноў жа спроба агулам вось эту сітуацыю абагульніць, раскласці на нейкія аналітычныя проста там складнікі і сказаць, што вот так вот яно павінна быць і будзе, не. Так яно у мастацтве, у паэзіі, ну сапраўдна, мне здаецца, не працуе. І не павінна працаваць. Вось, дык вось у гэтым лісце 56-го года, зноў жа баронячы свой паэтычны метад, ну, тут трэба сабе уявіць зноў жа псіхічную сітуацыю чалавека, які проста вот не самае проста ў яго было тады жыццё, трэба сказаць, да? Што ён там вымушана там пайшоў на працу, разумееце, у нейкай канторы ён там сядзеў, так сказаць, прымаў там нейкія таблеткі, ну карацей, ён вырашыў як бы спрабаваў стаць прыстойным чалавекам, што рэальна, таму што бацька ягоны якраз акадэмічны паэт класічны пра гэта якраз і прасіў. Вось, і маці, здаецца, у вар'ятні якраз была, ну то бок ён баяўся вельмі, што ён сапраўды там можа завар'яцець, але вот у вершах на паперы вось ён такое выказваў. І тут, так сказаць, ён бачыць, што як бы ну нават у тых, хто нібыта як бы прыхільных, хаўруснік як бы ягоны, да, прыхільна ставіцца, але не знаходзіць як бы разумення. Вот. І таму, значыць, спрабуе ім патлумачыць, ну блин, ну слухайце, я этой паэзіяй займаюся вельмі доўга, так? Я просто там як бы класычнай формай валодаю сам і пісаў як бы ёю, так? І кшталту, вот, але я просто не магу больш гэтага рабіць і спрабую тлумачыць чаму, так? Вось. І шукаючы вось гэтага абгрунтавання, шукаючы сваіх папярэднікаў, іх знаходзіць, так? Мы пра іх казалі. Вось. І кажа, што ўсё гэта, так, вось, тое, што ён казаў папярэдняе, кур'ёзнае, але ў сапраўднасці даволі лагічнае развіццё практыкі, якая паходзіць ад Паўнда, Фіналосы, кітайскага пісьмовага знаку, імаджыстаў і Уільяма Карласа Уільямса. Вось. І, значыць, тут у нас з'яўляюцца яшчэ імёны, да? Яны з'яўляюцца ў сувязі з гэтымі образамі хайку. Это Паунд і Фіналоса, і іхная супольная, можна сказаць, кніга, то бок рукапіс Фіналосы адрэдагаваны Паўндам, значыць, кітайскі знак, кітайскі іерогліф як паэтычны сродак, так, як паэтычны носьбіт. Вот. У мяне чэшскае выданне гэтай кнігі, это вельмі такое невялічкае эсэ, якое, думаю, што варта было б аднойчы таксама перакласці на беларускую мову, калі б у гэтым была патрэба і калі б было кола, патэнцыйнае кола чытачоў, якім бы гэта, так сказаць, было цікава. Пакуль не ведаю я, ці это мне здаецца, што пакуль дастаткова, калі вот мы пра гэта раскажам у такім вось стрыме. Ось. Эрнст Франсіско Фінальоса, так, то бок амерыканскі арыенталіст, мовазнаўца, культуролях, антраполях іспанскага паходжання, які фактычна, як мы казалі ў адным з папярэдніх стрымаў, як мы казалі ў прэзентацыі на леташняй прадмове, быў адным з першых заходніх будыстаў, то бок не манахаў, а менавіта свецкіх будыстаў. Так? Ну, гэта, напэўна, не дзіва ў ягоным выпадку.
таму што ён доўгі час жыў у Кітаі і ў Японіі, і як калекцыянер паўплываў на феномен вось гэтай жапанерыі, значыць, вось гэтага захаплення ўсходнім мастацтвам у канцы 19 стагоддзя. І ён як бы ведаў мовы абедзве, японскую, кітайскую, і займаўся вось такімі рознымі даследзінамі гэтай мовы, у прыватнасці гэтай паэзіі. Ну, гэтае эсэ было суперпапулярным з часу, калі яго апублікаваў Паунд, было у 1918 годзе, і як бы сапраўды гэта спарадзіла вось гэтую, ну, імаджызм, так, як рух. Гэта ўспрымаў фактычна як адзін са сваіх такіх маніфестаў. Вось, хаця Паунд і дагэтуль пісаў нейкія тэарэтычныя тэксты, якія таксама варты былі б, напэўна, заслугоўвалі быць перакладзенымі. Плюс новае пакаленне, так, як мы бачым, таксама натуральна гэта ўсё ведала і ўспрымала. Пазней, значыць, ну, уже сам Гінзберг да этого всего вяртаўся. Ну, гэта мы просто працытавалі гэты самы першы вось ягоны ў гэтай анталогіі змешчаны ліст на гэтую тэму, для того, каб просто паказаць, як вот ён неўзабаве пасля публікацыі Сковыту ў 56 годзе рэагаваў на крытыку, так. І бачым, што ўжо ў гэтым лісце утрымліваюцца пункты, асноўныя зыходныя пункты ягонай пазнейшай паэтыкі. То бок ён тлумачыць, як папярэднія там прыблізна плюс-мінус там 10 гадоў, ці там 10 на той момант, там, ну, скажем, 7 як мінімум гадоў пісьма, так, свайго новага, і тое, што будзе рабіць далей. Значыць, я для сябе у гэтай паэтыцы гінзбергаўскай вылучыў некалькі такіх момантаў і па пункціках вот іх сабе расклаў, вось, для того, каб прасцей было. І вось взяў з гэтых самых розных тэкстаў, розных гадоў. Значыць, адным з самых важных гэтых тэкстаў это з'яўляецца эсэ Meditation and Poetics 87 года. Может быть, правильно сказать, Poetics. Поэтика, да, коли правильно сказать. Значит, галоўнае што? Ну, сама назва, да, медитацыі паэтыка, то бок яна вельмі, так сказаць, ўжо перагукаецца тэмай нашых стрымаў цяперашніх, так. Дык вось, ён гаворыць там пра такую рысу, як аб'ектыўнасць пэўная, да, то бок засяроджанасць на аб'екце сваёй паэзіі. Мне здаецца, што это даволі важная рэч. Прамое абыходжанне з рэччу, ці прамая трактоўка, так, рэчы з'явы, так, treatment там, рэчы ці з'явы суб'ектыўнай альбо аб'ектыўнай, так, то бок гэта такі як бы лёзунг, да. То бок кожная рэч ці кожная з'ява, суб'ектыўная альбо аб'ектыўная, павінна быць проста трактаваная наўпрост, да. Гэтую славутую аксіёму ці прынцып Паунд выказаў недзе ў 1912 годзе. Гэта ягоная амерыканская версія ўсходняй мудрасці, так, якая ўзнікла ў 20 стагоддзе на падставе ягонага вывучэння кітайскай, канфуцыянскай, ідаоскай, а таксама японскай буддыйскай паэзіі. Пры канцы 19 стагоддзя, як у мастацтве, так у паэзіі адбывалася буддыйская інфузія, як ён піша, да, infusion, як бы, ну, вліванне нейкае ў заходнюю культуру. Фенальёса і Паунд паказалі, што ў кітайскай мове магчымае прамое абыходжанне з аб'ектам, дзякуючы таму, што кітайскі іерогліф непасрэдна прадстаўляе аб'ект.
Паунд рэкамендаваў прыняць кітайскі паэтычны метад як карэктыў канцэптуальнай расплывістасці і сентыментальнай абстрактнасці заходняй паэзіі. Ён заклікаў да непасрэднага ўспрымання, прамога кантакту без пасрэдніцтва канцэптуалізацыі, да яснага засяроджанага бачання, якое з'яўляецца адной з характэрных рысаў дзэнавых майстроў з іхняй практыкай, да, садоў камянёў, чайнай цырымоніі, ікебаны альбо стральбы з луку, піша Гінзберг. Ну, яно там насамрэч было крышачку больш складана, ці, скажем так, сапраўды Фенальёса як бы разглядаў менавіта графічны гэты аспект, як узнікае гэты на паперы, так, пры чытанні верша, як узнікае гэты панятак сам, як ён сканструяваны, як бы это іерогліф некалькіх там элементаў, правильно? Вось, і ў гэтых элементах ёсць як бы этымалагічна прысутнічаюць, як бы ў гэтым іерогліфе этымалагічна прысутнічаюць элементы нейкіх іншых знакаў, як бы з якіх ён паходзіць і складаецца. І вось гэтыя там іншыя знакі там, ну, там умоўна кажучы, калі слова добра, да, ау, так, яно пішацца там з жанчынай там і дзіцём, ну, нібыта, так, ёсць там это, то это значыць, што як бы калі ты яго ўспрымаеш, там немагчыма пазбегнуць этой асацыяцыі, так, там з нейкай там вот нуклеарнай сям'ёй, як сёння б сказалі, вось. Ну, з жыццём самім па сабе, так, як бы. Вот. Ён там іншы прыклад яшчэ прыводзіць, здаецца, там іерогліф там каня і як заходзіць сонца і штосьці там наогул, як ён кажа, як это ўсё як бы, ну, это піктаграфічна, это ўсё як бы вельмі так як бы уплывае на уяўленне, дазваляе проста гэта бачыць, так, а не проста неяк абстрактныя нейкія гукі, вось як у еўрапейскіх мовах, так. Вось, і гэта вот, маўляў, для паэзіі вельмі, вельмі добра, так, і там і для дзэнавай паэзіі, вось пра якую кажа Гінзберг, і для канфуцыянскай, даоскай і гэтак далей. То бок неблага было б, кажа Паунд, як бы і ў заходняй паэзіі штосьці падобнае як бы увесці, так, і ён сам спрабаваў гэтым займацца, у Кантус і гэтак далей. Вось, ну вось гэта я так вельмі па памяці, прашу прабачэння за магчымыя там памылкі, я не ведаю кітайскай мовы, вось, хаця спрабую крышачку вучыць, але як бы і даўненька ўжо чытаў это эсэ Паунда, вось, таму магу памыляцца, гэтак жа як там памыліўся адным з папярэдніх стрымаў, калі пераблытаў Авераэса з Майманідам, і штосьці там як бы сцвярджаў, што, ну не сцвярджаў, сказаў, што Авераэс быў гебрайскім філёзафам, не быў, ён быў арабскім, сапраўды, вось, мусульманскім, ісламскім філёзафам. Так, значыць, такім чынам, прамое абыходжанне вось гэтае з рэччу, так. Цікава, што у свой час, і можна нават сказаць крышачку, ну, фактычна адначасова з Гінзбергам, але нават раней вось за гэты канкрэтна тэкст пра нешта падобнае пісаў Дэрыда, вось, які крытыкаваў вось гэты еўрапейскі заходні фалалогацэнтрызм, то бок зацыкленасць на перадачы менавіта, калі пісьмо падпарадкаванае фанетыцы, менавіта фанетычнаму боку, так. Вось, і пісьмо з дапамогай альфабету, яно як бы заўсёды такое, як бы, ну, адназначнае. Ну, мы асабліва ў беларускай мове это ведаем цудоўна, да, што чуем, то і пішам, то бок фактычна як бы максімальна спрошчаны ідзе як бы запіс, вось, фанетычны прынцып пісьма. Вот, і ён як бы не дапускае там нейкіх розначытанняў, вось няма этой розніцы паміж вымаўленнем і напісаннем, ці яна там мінімалізаваная, так, і гэта як бы, ну, спрыяе такой большай адназначнасці і лёгкасці для навучання. Вось пра гэта мы таксама яшчэ будзем казаць, пра гэты бок рацыянальны беларускай мовы нашай. Вось, Дэрыда гэта ўсё крытыкаваў і таксама пасылаючыся на іншыя, так сказать, пісьмовыя сістэмы, вось, у прыватнасці на кітайскую, так. Учора мы казалі пра гэта,
калі згадвалі зноў жа цытавалі Гінзберга наконт чыгункі мовы, так, вось гэтая адназначнасць, калі там адзін знак мае адно значэнне, это просто сапраўды заходняя рыса, і это як бы выгада у пэўным сэнсе заходніх альфабетаў, так, у адрозненне там ад азіяцкіх спосабаў пісьма, да, некаторых, хаця ў прынцыпе усе маюць свой альфабет, але яны як бы часам як бы склады перадаюць, так, бок занадта шмат у іх там знакаў, да, умоўна кажучы, вось тады як вось гэтыя альфабеты на падставе фінікійскага пісьма, яны еўрапейскія, там, груба кажучы, да, яны як бы больш адназначныя і дазваляюць з дапамогай літары фактычна сканструяваць як бы любое слово, так, і яны як бы, ну вось, яны такія лініарныя, да, то бок для паэзіі это можа быць не выгада, вось, але для такой як бы абстрактнай якраз камунікацыі, вось для этого счытвання, для гэтай чыгункі мовы, як мы казалі учора, адназначна, яно вельмі добра, таму што это магчыма, дае магчымасць, так сказаць, як бы адзін знак, там, адзін імпульс, да, то бок як бы вось, а набор ужо імпульсаў канкрэтны дае там просто нейкі знак. Ну, это як бы я не хочу залазіць зноў жа ў нейкія такія для сябе там поўныя джунглі, ось. Але як бы думаю, што нешта ў гэтай крытыцы як бы заходніх сістэм як бы яно ёсць, так. Нездарма яны все такія як бы рацыянальныя, нездарма учора мы казалі пра вось гэтыя вялікія мадэлі, да, моўныя, як пра калькулятар словаў, так, які падбірае замест лічбаў, так, сабе значэнне. Ну, адным словам, у паэзіі якраз Паунт і Феналёса вось лічылі, што якраз кітайская мова і кітайская паэзія, яны, дзякуючы кітайскаму спосабу пісьма, больш экспрэсіўныя, так? Таму што іхныя як бы вось гэтыя паняцці, яны непасрэдна складаюцца з рэчаў. Там ёсць такі момант, таксама зараз я працытую, вось натуральны аб'ект заўжды ёсць адэкватным сімвалем. Так? Што перагукаецца, кажа Гінзберг, з іншым цікавым выказваннем тыбецкага ламы паэта Чог'яма Трумпы, ну, сучаснага, які быў ягоным сябрам, так? Рэчы ёсць сімвалямі саміх сябе. То бок гэта таксама як бы прыкмета часу, як бы прыкмета у выпадку Паунда і маджыстаў, это як бы рэакцыя на сімвалізм так званы, да, у паэзіі. Вось гэтае вяртанне да гэтай аб'ектыўнасці, да прадметнасці, ніякіх, так сказаць, сімваляў па-за рэчамі. Вось, это казаў Карлас Уільямс, так, ніякіх ідэяў па-за рэчамі. Вось. Мы яшчэ да этого вернемся. Вось яно перагукаецца, так, вось гэты прынцып з прамым абыходжаннем з аб'ектам. Вось. Яны казалі, значит, just give me for instance, як бы просто дай мне прыклад, так? Значит, няма патрэбы генералізаваць, піша Гінзберг, калі падасі канкрэтныя прыклады. То бок, альбо Керуак, так, казаў, дэталі гэта жыццё прозы. Жыццё прозы, ну, уплыў Керуака як празаіка, як паэта на Гінзберга, яно гэта бясспрэчная штука. Вось, то бок, так, як бы неабходная вось гэта з іхняга гледзяча, это адна з рысаў ягонай паэтыкі, гэта непасрэднае абыходжанне аб'ектам. Так, зразумела цяпер стала, так? З гэтым звязанае што? З гэтым звязанае ўжо згаданае тое, што я называю недыскурсіўнасцю. Вось, гэта значыць, што калі у вас замест словаў як бы адзінкамі утварэння паэзіі з'яўляюцца непасрэдна самі па сабе рэчы, нейкія вобразы, то як бы стасункі паміж імі, яны ўжо як бы грунтуюцца не на нейкіх там моўных там законах граматыкі, а нейкая свая граматыка ўзнікае. Такая 3D, да, што я называю, як бы
аб'ёмная такая граматыка, то бок у 3 вымярэннях як бы, да, вы разважаеце. І такім чынам, ну, вашыя вобразы як бы яны, напэўна, больш моцныя, да, атрымліваюцца. Што кажа сам Гінзберг пра гэта, пра гэтыя вобразы? Ну, мы ўжо як бы на гэта намякалі, да? Паміж двумя словамі існуе прабел, які мысль запаўняе адчуваннем існавання. Ось. Sensation of existence. Як бы адчуванне існавання гэта вот якраз тое, пра што мы гаворым увесь час. Это якраз непасрэднае спазнанне буддыйскае. То бок штосьці, што можна спазнаць толькі мы, толькі тут і цяпер. Якое лічыцца многімі буддыйскімі філосафамі як бы найвышэйшай формай спазнання, а не абстрактнае якраз спазнанне, а менавіта спазнанне канкрэтнае, так? І вось, сутыкаючыся з гэтым вобразам, як бы паэтычным, і бачачы вось гэты эліпс там, да, вось гэты прабел так званы, пэўна, мысль як бы запаўняе сама, так, гэты прабел, і дзякуючы гэтаму як бы face-to-face, да, вось гэтым творам мастацтва адчувае як бы рэальнасць нейкага свайго быцця, да? Ну, вось гэтае дазайну, да? То бок мы фактычна ўжо як бы судакранаемся з экзістэнцыялізмам, так, вось французскім, нямецкім 20-го стагоддзя. Вот, і то бок яно звязана, да, з этой часнай паэзіяй ці там постпаэзіяй, як я называю, не выпадкова. Ось. Гэтае адчуванне вось гэтай прысутнасці, так, які мысль нібыта запаўняе вось гэты прабел паміж вобразамі, яно, значыць, звязанае з буддыйскім паняткам так званай гэткасці, альбо сапраўднай дадзенасці, сачнас, так, удхата, адхата. Значыць, зірнуўшы глыбей, мы дакранаемся да гэткасці рэальнасці, напісаў Тыць Нят Хань, так? Значит, менавіта да suchness. То бок, словом suchness ангельскім якраз перакладаецца вось гэта будхата тахата. Значыць, што значыць suchness? Это як бы адказ на пытанне, які свет? Гэткі. То бок, у рамках вось гэтага спазнання непасрэднага ты фактычна, ну, нават не павінен задаваць такое пытанне, таму што ты ў ім прысутны тут і цяпер, і ты проста яго ўспрымаеш і ведаеш, непасрэдна яго спазнаеш. Спазнаеш вось гэтую suchness, гэта свайго быцця, так? І вельмі часта як бы у Махаяне як бы таксама інтэрпрэтуецца suchness як проста пустата. Гэта як проста вось адчуванне такое, базавае адчуванне быцця, як бы, якое ёсць як бы ягонай сутнасцю, так, як бы яно беспрыкметнае, як бы так, шуньята вось гэта, вось, яна з'яўляецца вось сутнасцю вось гэтага адчування быцця, проста вот голае быццё, да, само па сабе. Але з майго глядзяча тут галоўнае проста менавіта тое, што якім чынам мы можам спазнаць, да, вось гэтую там пустату, так, это мы павінны проста быць тут і цяпер. Ось, каб яе ўспрыняць, да, вось гэта для мяне важна. То бок як бы вось у гэтым якраз ёсць як бы сутнасць этого эстэтычнага як бы спазнання, так, спосабу нейкай праўды, вось, прычым як канвенцыйнай, так, калі пашанцуе, і абсалютнай, вось такі як бы гэты буддыйскі погляд на рэчы, які як бы Гінзберга натхняе у ягоным спосабе пісьма, так. Вось што ён кажа ў інтэрв'ю 70-го года, значыць, я ўяўляў сабе гэтыя прабелы ў прасторы і часе між двума сумежнымі вобразамі, як у выпадку двух вобразаў хайку, якія мысль імгненна спалучае. І гэтае маланкавае імгненне ёсць блэйкавай птіт сенсасьён, маленькім адчуваннем, так? Ці, магчыма, саторы, як сказалі б аўтары дзенавых хайку, паэтычным досведам, калі устаюць дыбарам валасы, так? То бок, вось гэтае адчуванне гэтай прысутнасці, так, раптоўнай, якое там
гэтая паўза паміж як бы да калі не існуе там ні логікі нічога просто яна якая ўзнікае вось тут для яго і ёсць як бы якраз у гэтым сутнасць як бы паэтычнага эфекту так то бок пустэча на якую класычна паказвае дзэнавы палец ці эліпса гэта нявымаўленае ўсведамленне між двума візуальнымі вобразамі ў мыслі ад якога ўстаюць дыбарам валасы ось нявымаўленае ўсведамленне так то бок спазнанне але невымаўленае уведомление невымаўленае то бок спазнанне не канцэптуальнае не вербальнае не да сказанае штосьці вось тут у паводле Гінзберга у адпаведнасці з ягоным так сказаць усходнімі прэферэнцыямі ось тут недзе сутнасць паэтычнага ўплыву так сказаць сэнсу і наогул паэзіі самой па сабе вось гэта вельмі выразная рыса ягонай паэтыкі якая мае зноў жа як усходнія карані буддыйскія канкрэтна так японскія кітайскія так в прынцыпе і мела свой аналог у французскай паэзіі прыватнасці да мы уже казалі Трыамон, Рэвердзі, Бретон і наогул сюррэалісты вось нездарма мы у стрымах пра буддызм і сюррэалізм так сказаць звярталі на гэта ўвагу таксама такі смешны крышачку момант цікавы што Гінзберг кажа што ў хоку значыць сутыкаюцца два вобразы ну яно так часта яно і бывае вось часта яно бывае па-іншаму вот тут няма такога як бы адзінага правіла але сапраўды напэўна самыя такія хоку якія найбольш уражваюць яны сапраўды пабудаваныя на кантрасце на прынцыпе кантрасту вось але не заўжды як вось аўтар хоку магу вам сказаць што не заўжды ўдаецца залежыць ад мовы вельмі вось і не заўжды здаецца прынамсі ў беларускіх хоку не заўжды ўдаецца туды у гэтыя 17 складоў як бы так няшчасных ажно два вобразы вот як бы упіхнуць вот вельмі часта там яшчэ аднаго там вобразаецца але як бы дай Боже так каб ён туды змясціўся але у мовах такіх больш эканомных што называецца так вось дзе шмат вось гэтых аднаскладовых словаў накшталт ангельскай ось кітайскай японскай ось ну то бок прасцей як бы больш эканомна выказваць думку так і тады ось і гэтыя два образы даволі часта сапраўды там з'яўляюцца ў гэтых хоку вот але ёсць іншыя хоку пабудаваныя на такой як бы схаванай метафоры напрыклад як у басё так вось гэтыя самыя класічныя вот на нейкіх і формулах там таких рытуальных да якія як бы не столькі ствараюць кантраст з нейкім вобразам папярэднім колькі даюць яму кантэкст ствараюць там рамку часовую напрыклад рамку часовую рамку для этого вобраза там для формулы кшталту там хутотогі суда прыклад чай зязюлю ўсяго толькі так але гэта сімвал лета лічыцца як бы і калі там гэты вобраз узнікае гэта не азначае што там недзе там зязюля там ці прыляцела гэта азначае што просто хайку адбываецца ўлетку як бы для кожнай пары года ёсць такая формула светлякі здаецца для восені там ну сакура лягічна для вясны і гэтак далей вось хаця канешне яны і самастойна як вобразы працуюць але ў прынцыпе як бы рытуальна як бы вось азначаюць час то бок гінзбергавая інтэрпрэтацыя хоку яна ці хайку яна скажем так не адзіна правільная яна правільная але не адзіна правільна так? Вось ну вернемся да іншых рысаў значыць буддыйскіх рысаў гінзбергавай паэтыкі гэта тое што мы ўжо казалі да яно звязанае вось гэтай непасрэднай скіраванасцю на аб'ект так ён піша яшчэ адзін слоган які ўзнік у той самы час і з той жа матывацыі што і слоган Паунда гэта славутае выказванне Уільяма Карласа Уільямса ніякіх ідэяў па-за рэчамі
Просто дай мне прыклад. Няма патрэбы генералізаваць, калі падасі канкрэтныя прыклады. Паэт, як Шэрлак Холмс, які збірае мноства дадзеных, на падставе якіх робіць выснову. Мне надзвычай падабаецца вось гэтае параўнанне паэта з Шэрлакам Холмсам. Вось. Ну, то бок, напэўна, все-таки не всякі паэт Шэрлак Холмс. Вось. Паэт, які больш так арыентаваны якраз на мову, на вербальны бок паэзіі, ён, так сказаць, не ведаю, хто там, інспектор Лестрад. Можа быць, прафесор Марыарці. Што маецца на ўвазе? Што, як і Шэрлак Холмс, паэт павінен быць як бы пільным, ён павінен зважаць на дэталі, так сказать, так, на элементы знешняга свету, на прадметы для того, каб магчы іх потым, так сказать, інтэрпрэтаваць, рабіць выснову, што называецца, ну, умоўна кажучы, так. І гэтае вось параўнанне паэта з дэтэктывам не можа нас не вярнуць зноў жа да буддыйскіх вытокаў дэтэктыву, так, пра якія мы казалі некалькі гадоў таму ў самым першым стрыме у рамках гэтага падкаста, так, то бок пра 3 прынцаў з Серендыпу, са Шры-Ланкі, вось, якія трапілі у індыйскую легенду, вось, тая трапіла ў Европу да Вальтэра, вот, і, так сказаць, паклала пачатак дэтэктыўнаму жанру у еўрапейскай літаратуры. Вось. І уласцівасцю вось гэтых 3 прынцаў была менавіта іхная назіральнасць, іхная здольнасць вот менавіта усведамляць, што з імі адбываецца, так, бачыць гэтыя рэчы, бачыць сувязі паміж гэтымі рэчамі, умець іх як бы інтэрпрэтаваць. Вось гэта тое, што называецца mindfulness, так, то бок усвядомленасць. Саці на палі. Адным словам, на мове палі. На мяне напалі нейкія саці. Ну, вось яна, двухсэнсоўнасць мовы, якая жывой чалавечай мовы натуральная, вось пра якую мы ўвесь час спрабуем тут казаць. То бок, дэталі жыццё прозы, так, это мы ўжо цытавалі Керуака, значыць, як піша Гінзберг, так, для прамога ўспрымання патрэбная мысль здольная да ўважлівасці, не засмечаная абстракцыямі. Заслона паняткаў рассоўваецца, каб адкрыць значныя дэталі на сцэне свету. Ось. Так, гэта ён бачыць менавіта у сваім эсэ «Медытацыя і паэтыка», так? Вось. Адно звязанае з другім, так? То бок без пэўнай засяроджанасці, уважлівасці, з гэтай здольнасцю мыслі бачыць, менавіта ясна бачыць, што адбываецца навокал, немагчыма ўспрымаць непасрэдна гэтыя прадметы і, адпаведна, немагчыма як бы ствараць іх вось гэтыя вобразы. Вот. Пра тое, што як бы, ну, аб'ект, прадмет на першым месцы, мы ўжо казалі, да, што ніякага сімвалізму, натуральны аб'ект, як казаў Паунд, заўжды ёсць сам па сабе адэкватным сімвалем. Вось. Ну і той факт, што з гэтым пагаджаўся сябар Гінзберга Чагьян Трумпа, вось, які сам пісаў вершы, в прынцыпе, таксама даволі красамоўны. Вось. Як мы, значыць, дасягаем вось гэтага стану мыслення, гэтай засяроджанасці, ці, як там казалі сюррэалісты, стан такого боского добраславення, так, у які яны спрабавалі трапіць, у якім яны спрабавалі, значыць, свае вершы. Да? Ну, это адным са спосабаў яго дасягнуць, это медытацыя ва ўсходнім разуменні слова. Так? Значыць, у 70-м годзе гаворыць Гінзберг, што пісьмо гэта спосаб медытацыі. Вось. Ну і на той момант ён, натуральна, цудоўна ведаў, што такое медытацыя. Перадусім вядома. Буддыйская медытацыя. Значыць,
Што ён кажа тады у гэтым інтэрв'ю? Ён кажа: мастацтва Керуака палягае ў здольнасці імгненна прыгадваць несвядомае. Гэта дасканалае ўвязванне некалькіх архетыпальных вобразаў памяці, якія перадаюць цяперашнія назіранні нейкай дэталі, перадаюць спалучэнне сучаснасці з фактам азарення з дзяцінства. Азарення, эпіфанія, так, ён кажа, эпіфані. То бок, гэта ён апісвае, так сказать, хто паўплываў на ягоны творчы метад, ён кажа Керуак. Да? Керуак тады ўжо быў, ўжо тады не жыў, і яго ўспрымалі менавіта як празаіка, а Гінзберг цаніў яго менавіта як паэта. Ну, наогул яны там з гэтымі жанрамі, так сказаць, не хацелі асабліва замарочвацца. Вось. Ну і проза Керуака, як мы ведаем, вельмі паэтычная. Вось. Гінзберг яго сапраўды вельмі цаніў як празаіка, як паэта, вось, аўтара гэтай Mexico City Blues, про які мы казалі, хаця, ну, па шчырасці я з ім, напэўна, не пагаджуся наконт Керуака паэта, хаця добрыя, як бы, рэчы напісаў і ён і ў паэзіі, вядома. Вось, не толькі ў прозе. Ну, Гінзберг яго лепш ведаў, так, яны між сабою, так сказаць, гутарылі вельмі часта і ліставаліся і ўплывалі адзін на аднаго, і як бы тут з ім як бы не паспрачаешся, так. Дык ён казаў, што да, што такое майстэрства вось як у Керуака, так, ягонае. Майстэрства ці мастацтва палягае ў асвятленні мысленчых утварэнняў, mental formations, і спробе назіраць голую дзейнасць маёй уласнай мыслі. То бок, як бы, сапраўдны талент, як бы, і сапраўднае, як бы, майстэрства для яго палягае менавіта у тым, як аўтар думае, а не ў тым, як ён вось канструюе на паперы нейкія свае, так сказаць, ужо творы выказванні, так? Вось, то бок, калі правільна думаць і ў правільным, як бы, медытацыйным стане знаходзіцца, вось як Керуак, тады вось гэтыя спалучэнні сучаснасці з забытым, так сказаць, неўсвядомленым, тому што яшчэ там недзе ў памяці, так, з нейкім вобразам, яно будзе само, як бы, узнікаць. Ну, тут магу толькі пацвердзіць па шчырасці. Вось. Не тое, каб я так праграм напісаў, але як бы насамрэч нейкі тэкст, ён заўжды такі ўзнікае. Гэта вынік нейкай такой засяроджанасці, якая не з'яўляецца заўсёды свядомай і якая можа адбывацца, ну, тым ліку ў медытацыі. Медытацыі наогул это проста дзіўна, што самі па сабе як бы аднекуль прыходзяць гэтыя ідэі, у прынцыпе, як бы ты не хочаш, каб яны прыходзілі, але калі гэта ідэя даволі каштоўная з паэтычнага гледзяшча, ты як бы паэт, як бы, да, які медытуе, ты сабе, ну, не можаш сказаць, ну, як бы для мяне это не важна. Все-таки як бы нейкім чынам яе, эту ідэю пазначаеш і як бы рэгіструеш, не тое, каб ты яе павінен быў падчас медытацыі далей развіваць. Вот. Але бывае ўсякае, бывае так, што чалавек як бы не ў настроі, як бы медытуе, яму там як бы сумна, і раптам як бы з'яўляецца нейкая ідэя там, не ведаю, для верша ці для хоку, і вось калі это ідэя для хоку, то як бы ага, і там, значыць, замест дыхання там ужо, значыць, чалавек лічыць там нейкія склады, вось, для гэтага вобраза, ну, бывае такое. Так яно як бы не павінна быць, але людзі заўсёды у такім стане, значыць, выдаюць якраз тое, якім яны ёсць як бы насамрэч, так. Ось яно як бы не можа не ўсплываць як бы штосьці, што табе ўласцівае. Вось, а што ты далей за тым будзеш рабіць, это ўжо, канешне, твая справа. Таму як бы вот як Гінзберг казаў, так, паглядзім. Я спрабую пісаць у такія голыя моманты эпіфаніі, так. Гэтае азаренне прыходзіць пакрыху штодня, таму я спрабую ўвесь час зважаць, так. Увесь час быць, так сказаць, пільным на пагатове, да? Як бы менавіта ў мыслі сваёй. Вот. Ну, я зноў жа рэкамендую, так. Хаця, канешне, на захадзе там гавораць пра тое, што кажуць inspiration, да, пра натхненне, як пра нейкі вось такі момант,
Але тут, значыць, атрымліваецца, што ну ён таксама кажа пра голыя моманты, да? Вось, але гэта можа быць і стан даволі. То бок як бы вершы Гінзберга яны даволі доўгія, таму што як ён там кажа там Sunflower Sutra, напрыклад, ён напісаў там за 20 хвілін. Це значыць, што от яго 20 хвілін яго пёрла, так сказаць. І ён, вот, ну, натхненне, напэўна, таксама так неяк працуе, так. Вось, па-ўсякаму. Вядомая формула, да? Inspiration versus transpiration, то бок як бы натхнення супраць потавыдзялення, так сказаць. То бок хтосьці бярэ менавіта вось лёгкасцю думкі, да, вось як казалі там Моцарта, напрыклад. Ось, а хтосьці наадварот там вот як там казаў Александр Сергеевич, гармонію алгебрай паверыў, так, вось гэты Сальери, як антыпод такого моцартаўскага, гінзбергскага, я б сказал, падыходу. Вось. Ну, это все так, это вельмі схематычна, але гэта просто вось такая для вас просто матэрыял такі для роздуму, от, для сваіх уласных высноў, так? Значыць, давяраць вось гэтаму стану, так? Это значыць, што рэчы сапраўды як бы узнікаюць самі і нейкім чынам пішуцца самі, а вы іх потым толькі як бы за задняй датай ужо як бы рэгіструеце, да? Вот, значыць, у медытацыі паэтыка кажа Гінзберг, так, значыць, кіруак раіў пісьменнікам, калі вы спыняецеся, каб лепей разгледзець карцінку, то бок нейкі там образ, да, не думайце пра словы. То бок як бы словы знойдуцца. Вам галоўнае як бы ідэю нейкім чынам спасцігнуць. Вот, то бок у гэтым мы таксама бачым тое, што я называю недыскурсіўнасцю, да? То бок як бы такой невербальнай, а хутчэй візуальнай тэхнікай пісьма, да? Таму што многія людзі пішуць вот у фармулёўках нейкім чынам традыцыйна, а многія не, да? Многія раяць не думайце пра словы. Ну што ж это так? Значыць, яшчэ раз у гэтым эсэ, можна сказаць, такім выніковым, да, значыць, Гінзберг пацвярджае, што многія фразы будыйскай дхармы чароўна карэлююць з працэсам стварэння багемнага мастацтва. Ось, ну, багемнага тут такое вельмі абагульненае, так, ён там пітнікаў і спецыялістаў і ўсіх такіх, якія лічацца іррацыянальнымі, значыць, з нейкай прычыны, ён пад гэта падводзіць, але мушу сказаць, што гэта не выпадкова. Это багемны, таму што багемны азначае, што это, ў прынцыпе, цыганскі, да, і такі качэўны, качавы, так, вперед за цыганскай звяздой качавой. Вось, то бок менавіта пра гэта мы таксама, спадзяюся, не забудзем яшчэ пагаварыць. Гэта таксама не выпадкова. Менавіта такое мастацтва ў яго асацыюецца з такім вось цыганскім. Што далей? Ён кажа, што вот гэтаму адпавядае, вельмі цудоўна пасуе менавіта Будадхарма, так? Которым, як ён кажа, выказваннямі, а мы бачым, што это не проста выказванне, што это проста сапраўды падставовыя моманты будыйскага светапогляду, будыйскай філазофіі. Значыць, піша Гінзберг, патрэбнае пэўнае пазбаўленне абумоўленасці, пазбаўленне укамянеласці і непадатлівасці, каб дайсці да сарцавіны ўласнай мыслі. Гэта ўтварае паралель з традыцыйнымі буддыйскімі ідэямі пра адмаўленне. Адмаўленне ад замуляных, абумоўленых канцэптаў, паняткаў, мыслі. Вядзецца пра медытацыйную практыку адпускання думак. Не адштурхвання і не заваблівання іх, але як падчас медытацыі сузірання 6 формаў думкі, таго, як яны ўздымаюцца, расцвітаюць і распускаюцца, то бок растаюць. Вядзецца, так бы мовіць, пра адмаўленне сваёй да іх прыналежнасці. Вы адказваеце за думкі, за свае думкі не болей, чым за надвор'е. Бок думкі як бы яны не вашы, яны як бы аб'ектыўныя,
Не суб'ектыўнае, а вот менавіта як бы аб'ектыўнае. Ну, да пэўнай мяжы, да, скажем так. Тое, што ваша думка прыйшла менавіта вам, таксама не выпадкова, да, то бок там які-небудзь Менделееў, які прысніў табліцу, ён таксама мусіў быць все-таки хімікам, тому што просто так табліца Менделеева не прысніцца нікому. Вот, тое ж самае ў выпадку, калі вы пішаце паэзію, так? Вот, просто так некаму яна, напэўна, не будзе з'яўляцца. Вось, і тым не менш, менавіта вось гэтая, так сказаць, адасобленасць вот этого працэсу, яна вельмі сапраўды плённая. Бок вы не кіруеце, вы не стараецеся ў яго нейкім чынам умешвацца. Вось, вы просто глядзіце, як ён адбываецца. Это вельмі цікава, насамрэч, таму што это таксама спосаб мыслення, да? Я наогул, гэта такі ўбудаваны ў чалавека чат GPT, альбо інтэлігенцыя, яна, ну, не штучная, а натуральная, наадварот. Вось, але такая глыбінная. То бок, гэтыя працэсы мыслення, яны адбываюцца недзе там у перадсвядомасці, я не ведаю, падсвядомасці, да? Вось, то бок, гэта тычыцца там не толькі вобразаў там нейкіх хоку паэтычных, просто часам перад медытацыяй, да, вы там сядаеце, і вы там ведаеце, што у вас ёсць нейкая праблема, якую вы просто, ну, не здольны вырашыць шляхам нейкага там логічнага звязання, ці можа для вас занадта складана. Вот, і вы просто задаеце, так сказать, свайму мозгу эту задачу і просто і забываеце пра гэта, што называецца. Праз пэўны час, і вельмі часта это адбываецца менавіта ў медытацыі, раптоўна прыходзіць нейкая думка, пра якую вы нібыта як бы забылі, нейкае рашэнне, якое як бы з'яўляецца само, да? Вот з гэтай вот несвядомасці, да, як там, як ён казаў там пра Керуака, да? Раптоўна. Паспрабуйце, сапраўды так бывае. Ну, вот. І то бок мозг працуе сам па сабе не толькі ў стане свядомасці. Ён здольны часам, ну, я не ведаю, вось. У мяне невялікі, скажу так, у мяне невялікі досвед перакладчыка-сінхраніста. Вот. Альбо, не ведаю, там, выканаўцы музыкі, да? Але, ну, тыя з вас, хто, напрыклад, ну, знаёмы з гэтым бліжэй, там, яны заўважалі, я думаю, напэўна, што некаторыя рэчы адбываюцца нібыта самі па сабе. Асабліва, калі вы там імі доўга займаецеся, то вам ужо як бы няма патрэбы падключаць як бы мозг, як бы рацыю, да, свядомасцю, вы просто назіраеце за тымі. Ну, не ведаю, калі вы там адну там мантру, напрыклад, там спяваеце шмат разоў, вот, але вы не ведаеце яе тэкст, але просто спяваўшы нейкі раз, вы просто раптоўна заўважаеце, што вы яго ведаеце. Пры тым, што вы ніколі яго наўмысна не загучвалі. Але ваш мозг ўжо это ведае. Вот. І як бы не пытаецеся як, што называецца, да, і не спрабуйце, ну, калі вы толькі там не навуковец, якому гэта там прафесійна цікава, як такое адбываецца, вот, але просто карыстайцеся гэтым, таму што гэта яно сапраўды працуе даволі надзейна. Ну, там не заўжды, але гэта такая вот чароўная сапраўды свомасць чалавечай мыслі. Шукаць нешта вот, і знаходзіць нейкія рашэнні і пры гэтым не звяртацца да дзённай так званай свядомасці. А задача якраз свядомасці это модуля, да, вось гэта ёсць тэорыя вось гэтых модуляў там, да, як бы псіхалогія, да, вось гэта. Ці як правильней сказаць, неўралогія, ну, адным словом, тое, што вывучае мозг, прабачце, я мушу памедытаваць, каб згадаць, што гэта правільнае слово. А вот, дык ёсць такая тэорыя модуляў, дык вось модуль свядомасці, ён, в прынцыпе, адказвае за то, якраз за уважлівасць, каб мы проста не прапусцілі таго, што адбываецца ці то ў свеце вонкавым, да, у выпадку этой класічнай mindfulness, ці то ў свеце нутраным, да, нездарма казалі, так, як Паунд казаў, што аб'ект як знешні, так і нутраны трэба наўпрост трактаваць, вось на яго скіроўвацца. Вось гэтак жа, так і Лама, так, буддыйскі 16 стагоддзя, учора казалі, што ён казаў, што вось гэта йогінскае ўспрыманне, яно можа быць як бы са з'явай ці без з'явы, то бок з аб'ектам
без аб'екта, то бок яно можа быць скіравана як на знешні свет аб'ектаў, так і ўнутраны свет, то бок само на сябе. І галоўнае проста это сапраўды вось гэтая саці, вось гэтая дбайнасць і пільнасць, так, майн прыняцце. Гінзберг працягвае, так, як частка ачышчэння ці раз абумаўлення вось гэтай нашай мыслі, да, ось ён кажа про deconditioning, это такое цікавае, як бы шматзначнае слова, у яго вось гэта ўжываецца ў сэнсе пазбаўлення якраз абумоўленасці. А вось мы маем патрэбу яснага бачання, успрымання маладога дрэўца без умяшання вэлюму загадзя створаных гатовых ідэй. Нам патрэбны нечаканы пробліск, ці раптоўны відзіш, ці гештальт, ці, напэўна, можна сказаць, саторы, як раптоўнае ззянне эстэтычнага перажывання. Вось гэтая раптоўнасць, вось гэтая маланкавасць, так, якая маланка, якая злучае вось гэтыя два образы, это сапраўды вельмі такая дзэнавая ідэя, так, калі вось гэтае раптоўнае прасвятленне ці раптоўнае прабуджэнне бывает сапраўды ў выніку нейкага кантрасту, рэзкага кантрасту паміж вот сітуацыі там папярэдняй і нейкай вось рэзкай змены, да, вось гэта як у паэзіі вось гэтых двух вобразаў атрымліваецца. Вось там двух словаў, двух прадметаў, так, ну так і тут, да, вось гэтыя ў некаторых школах у дзенавыя майстры, яны там крычаць там кац, там рэзка, да, для того, каб проста чалавек адрэагаваў і штосьці там у мыслі ягонай як бы змянілася, пераскочыла. Але ну это як бы няма патрэбы менавіта у гэтым, то бок яно можа адбыцца і падчас чытання паэзіі, так, ці не паэзіі, ці іншыя кнігі, але ў прыватнасці. Вось, то бок гэта ўсё вельмі, я скажу вам, вось гэтая скіраванасць на вобраз, на прадмет, а вось гэта недыскурсіўнасць, пра якую я казаў, яна вельмі блізкая і мне. Я гэта ўсё называю для сябе постпаэзіяй, але зноў жа ў духу Гінзберга мяне абсалютна не цікавіць гісторыя нейкіх там школ, там кірункаў. Ну, цікавіць сама па сабе крышачку, але заўсёды як бы на першым месцы это менавіта самі аўтары, самі паэты, так, якія гэта ўсё стваралі. Гэтакі ў маім выпадку як бы, ну, для мяне постпаэзія это тое, што я пішу пасля таго, як я развітаўся, вось як Гінзберг, з класічнай паэзіяй. Вось у ягоным выпадку это было недзе там у 20 з нечым, так, ён казаў там гадоў колькі 23, а вось у маім выпадку это было так 36, недзе там, можа быць, пад 40, а вось прыблізна. І вось я выдаў гэтую кніжку «Чайны збор», так, это якраз вот постпаэзія. Вельмі рады і ўдзячны, што яна была адзначана. Вось прэміі «Гліняны вялез» вось трапіла ў кароткі спіс тройцу фіналістаў фактычна Арсеньевай. А вось то бок для мяне постпаэзія это вось тое, што я раблю пасля, і тое, на што паўплывалі вось людзі, пра якіх я кажу у гэтых стрымах, так. То бок ужо фактычна болей за 10 гадоў, можна сказаць. Тое, што прыйшло таксама і ў маім выпадку у выніку азнаямлення і як бы кантакту менавіта з будызмам. І вось гэта ўсё, вядома, мне не можа не быць, так сказаць, блізкім, не можа імпанаваць, пагатоў, што, ў прынцыпе, ў маладосці сваёй я калісьці таксама пачынаў пісаць менавіта так, вось, карыстаўся гэтымі прынцыпамі, але захоўваў пры гэтым традыцыйную форму. Вось, ці стараўся і захоўваць, хаця это было зрабіць даволі нелёгка, я там всякія там трукі выкарыстоўваў, там у ранніх вершах такі доўгія радкі з цэзурай, так, то бок фактычна там мінімізаваў колькасць рыфмаў, так, там, ось штучна, альбо там, ну, просто мне, як бы, гэты фармальны бок, ён мне здаваўся залішне лёгкім, вот, як, в прынцыпе, і многія вось гэтыя рэчы рацыянальныя. Ну, гэта ілюзія, як бы, трэба сказаць, здаваўся, менавіта здаваўся, то рэч, няма нічога лёгкага, але
ёсць свае такія, ведаеце, нейкія зацікаўленні, штосьці вам бліжэйшае, штосьці не. Вось, ну, вот менавіта паэзія такая, про якую кажа Гінзберг, яна заўсёды мяне вабіла і ну, калі вы там читаеце, ведаеце, Эльвара Апалінэра, там першыя, як бы, прычым яшчэ на беларускай мове, то потым, можа так сказаць, вас не надта цягне, я не ведаю, чытаць там умоўна, ну, не буду называць, не хочу нікого крыўдзіць, але просто я ўдзячны за тое, што ў свой час сутыкнуўся менавіта з гэтымі перакладамі, што сутыкнуўся з Лёркам, а вось менавіта з гэтай вось традыцыяй, пра якую Гінзберг і кажа. Вось. Адной з рысаў гэтай традыцыі ёсць такая рэч, як вось тое, што паўсюль называецца пісьмом, так, то тут у гэтай традыцыі называецца запісам ці занатоўкай. Да? Это такая рыса, якая звязана менавіта са спантаннасцю пісьма. Ось. Гінзберг піша: сапраўдная паэзія не пішацца свядома як паэзія, як калі нехта сядзе і пастановіць: зараз я напішу верш альбо раман, а пасля яго апублікую. Вось. Ну, это сапраўды такая карыкатура на вось гэтых прафесійных пісакаў, так сказаць, да? Якія жылі з ганарараў там увесь час, там у савецкія часы, у іншыя часы, і якія, так сказаць, нечым падобным займаліся, да, вось гэтым хэкс, як я іх называю. Я іх адрозніваю ад графаманаў, таму што прынамсі у сваіх успамінах, таму што графаманы, яны не могуць не пісаць, і яны як бы не заўжды публікуюцца, наадварот, нават вельмі рэдка. Вось тым часам, як вось гэтыя прафесіяналы, яны, так сказаць, не злазяць, так сказаць, са сторонак всякіх там медыяў. І вось, то бок інтэнцыя там вельмі вялікую ролю іграе, такая усвядомленая, да? Вось, але Гінзберг гэта не лічыць сапраўднай паэзіяй. Вось, то бок, вядома, як бы няма сэнсу гэта расказваць нашаму, так сказаць, мейнстрыму літаратурнаму, але гэта адзін з прынцыпаў, які я таксама падзяляю з Гінзбергам. Так што сапраўдная паэзія проста не пішацца як бы на замову, хай бы гэта і была нейкая ўнутраная замова. Вось, але так гэта не працуе. Ну, працуе, але, в прынцыпе, вы напішаце банальнасць. Збольшага. Вот. Што, ну, ёсць і больш такія, як бы, в гэтай сувязі, да? Такія больш радыкальныя выказванні, часам перабольшання, вот як ім кажа. Значыць, занатоўка — гэта наогул пабочны прадукт. Так? Тосьці накшталт сакратарскай працы. Вот ён кажа в інтэрв'ю 70-го года, калі, значит, ну, яго там страшна просто, ну, пасадзілі на коня, взялі яго там, выпытваць там, а якія сакрэты вашага майстэрства? Вот это прям вот як сацыялізму з нейкай там савецкай газеты, там, этой самой, літаратура і мастацтва. Поделитесь секретами майстэрства. Вот. Гінзберг такі: не пошли бы лесом. Мое майстэрства ў тым, што я засяроджаны, вот. А наогул тое, што я пишу на паперу, это уже просто наогул побочны прадукт. Вось. Сакратарская праца, і хто б якое ніякого майстэрства тут для яе не патрэбна. Ну, это самое смешнае, што, ну, як бы реально з іх здзекуецца, таму што як бы ён паўсюль дае зразумець, наколькі ён просто, ну, інтэлектуальна больш на вышыні, чым вось гэтыя людзі, з якімі ён размаўляе. Бок ягоны адказы настолькі лягічныя, яны просто реально выдаюць, ну, багаты досвед, як бы паэтычны і всякі, што просто, ну, як бы реально смешна часам. Не зайздросціш гэтым людзям. Вот. І відавочна, што ён сапраўды быў, ну, вельмі такі разлаваны. Яны яго пыталіся, які вот ваш крафт, майстэрства, крафт. І гэта інтэрв'ю вядомае пад назвай The Craft Interview. То есть это інтэрв'ю, які паўтарае гэтае слово крафт там просто разоў 100 для того, каб просто з іх пасцібацца. Ну, таксама важна, што это інтэрв'ю 70-го года, уже пасля высадкі на месяц, про якую мы казалі. І Гінзберг, конечно, павінен адчуваць, што ён такі вось, все-таки эта сраная цывілізацыя яго перамагла, а вот ягоную контркультуру. І ён вырашыў, што ён ім, сукам, адпомсціць. Вот. І, значит, дае ім, значит, іх ты крафты сожрать просто. Вот, да им просранца там конкретно, прошу прабачэння за свою лексіку. Вот, але Гінзберг бы яе ухваліў, значит, хоць і быў буддыстам,
Вот. Наогул, я думаю, што можа быць мне варта, так сказаць, крышачку перагледзець сваё разумение вось гэтага прынцыпу аднаго з прынцыпу узнёслай васьмічасткавай сцяжыны, той, што вядома як самавака, то бок слушная мова. Ось там яна такая, што нельга лаяцца і там нельга абгаворваць і нельга там яшчэ штось, і нельга між сабой людзей сварыць і ну як бы нельга балбатаць пра як бы несутнасныя, як бы неістотныя рэчы. Ну я з гэтым абсалютна згодны дакладна. Вось як і з тым, што ў прынцыпе нельга людзей абгаворваць за іхнымі спінамі і сварыць іх між сабой. Вот. Але вось наконт менавіта мовы, так сказаць, ну прыстойнай, не грубай, ну прынамсі на паперы я вымушаны гэта парушаць паўсюль, як вы напэўна ведаеце. Вот. І вось я думаю, як это у нас з нашым, так сказаць, з жывымі выступамі, што рабіць. Таму што, як нядаўна мне сказаў адзін мой сябар, вот это ўсё-такі як бы выступаючы як буддыст, ад імя буддысту я ствараю, так сказаць, нейкі відаць усё-такі імідж і вобраз. Я думаю, што в этом няма сёння ўжо патрэбы, так людзі уяўляюць сабе буддыстаў, але такую нейкую адказнасць чалавек на сябе бярэ, да, што вось ён як бы прадстаўляе пэўную там філазофію, там светапогляд, і што ён вот як бы адпаведна з гэтым і павінен дзейнічаць, значыць вот не парушаць вось гэтых прынцыпаў, вот, каб адпавядаць успрыманню, як бы адпавядаць таму вобразу, якое, так сказаць, грамада шаноўная мае пра гэтых людзей. А я вот пытаюсь у сябе, а вот грамада шаноўная часам як бы не памыляецца ў сваім як бы вобразе. Вы знаете, буддысты розныя бываюць, як бы бываюць і crazy masters, так званыя, которые, так сказаць, і гарэлку п'юць, і з жанчынамі спяць, і матам лаюцца, да. Але я думаю, што это на дадзены момант, на дадзеным этапе нашых адносін з беларускай публікай это было б занадта, напэўна, ускладніла б. Гэта і так няпростыя адносіны, таму мы будем дозированно уживать всякие вот это эксплетивы, так, як я называется в ангельской мове. Значит, так, хочу вернуться, значит, до темы, до занатоўкі. Брэтон яшчэ казаў, так? Што мы, в прынцыпе, лічым сябе, мы вяртаем вам гэтыя вашыя таленты, яны нам не патрэбныя, якія вы нам прыпісваеце. А нам дастаткова таго, што мы будзем сціплымі апаратамі для занатоўкі. Ось. То бок як сейсмограф, так, свайго кшталту ці штосьці падобнае проста. Да. Будзем проста занатоўваць, што адбываецца аб'ектыўна, без усякага ўкладання нейкай там асабістасці, да, з этого таленту умоўнага у гэта ўсё. Вось. Ідэя сюррэалістаў вельмі блізкая ідэям натуральна Гінзберга, ці ідэя Гінзберга блізкая ідэям сюррэалістаў, так, Брэтона. Вот цікава, дарэчы, што вы ж уяўляеце, што учора толькі усвядоміў, што яны, ў прынцыпе, на працягу другой паловы 40-х, пакуль Брэтон не вярнуўся во Францыю, вось, бок, ну, в сярэдзіне якім годзе, 47, здаецца, вярнуўся праз Гаіці. То бок яны ў адным горадзе жылі, ў Нью-Йорку, яны перасякаліся. То бок, не, яны, па-мойму, не былі знаёмы. Это просто я вот не былі знаёмы, але ў іх былі супольныя знаёмыя. Правда, яны пазнейшыя былі. Тут такі паэт Філіп Ламантье, вось, франскі, які з самого пачатку прафіляваўся як сюррэаліст. А на той момант у Нью-Йорку ў 40-х існавалі ажно 2 часопісы сюррэалісцкія. Вы можете сабе уявіць? Адзін з іх называўся View, яго выдаваў Чарльз Форд, іншы Форд, не Генрі там. Ось, значыць, а другі VVV ці ВВВ, значыць, часопіс, які выдаваў непасрэдна Брэтон, які, як мы ведаем, правёў, так сказаць, другую сусветную вайну ў эміграцыі, у тым ліку ў Злучаных Штатах. Вось. Дык вот туды Ламантье дасылаў свае вершы, з імі тусаваўся, сустракаўся, і пазней у Сан-Францыска пазнаёміўся з Гінзбергам, і яны такі, і расказаў, што вот, а вы не ведалі, да, а мы вось
даўно ўжо такое практыкуем. Вось, ну, напэўна, Гінзберг шкадаваў, што не пазнаёміўся з Брытонам, але зноў жа ягоны шлях да гэтага ладу ці спосабу пісьма, ён быў своеасаблівы і як бы крышачку пазнейшы, так? Толькі ў 49-м годзе, калі з ім здарылася вось гэтая Саторі, Брытона ўжо ў Амерыцы не было, вот, таму. Але зноў жа, вот гэтае падабенства падыходаў, высноў, да якіх яны прыйшлі, даволі важнае. Значыць, невыпадкова, што той же самы Чог'ян Трумпа казаў Гінзбергу: наогул, типа, нафіга ты это все записываешь? Як бы. Это ж не абавязкова. Ты што, не давяраеш сваёй мыслі? То бок зноў жа, паэзія адбываецца тут. Не абавязкова павінна быць. Вот. І Чог'ян Трумпа меў на ўвазе, што ну, можна ж імправізаваць. Ну, вот як я спрабую, да, імправізаваць. То бок, не, ну, вядома, я пішу папярэдне тое, што я тут буду. Вот, хаця часам пішу вельмі хутка, але часу проста няма. Але хочу сказаць, што як бы так і Трумпа як бы раіў Гінзбергу Філарэпа, кажа, ну, класычны, так, тыбецкі паэт, буддыст, настаўнік. Вось, маўляў, ён не ўмеў пісаць наогул, але пры гэтым ён там аўтар там тысячы спеваў, да. Вось, то бок ён імправізаваў. Бачу, тупяю, да, як у нас там кажуць, там дзекліва, але ну не зусім так, да. Імправізацыя это не тое, што ты бачыш. Я вот напісаў ту апошнюю кніжку вось гэтую, да. Пакуль што, ну, я спадзяюся, на нейкі час яна сапраўды. Значит, самае, ну і таким вот кіракаўскім методам крышку. Все такі, ну это значит, бачу, то пишу. Вот это вот идиотские просто, ну, абсолютно идиотские вот эти формулёўкі, ну, як чуем, то і пішем, да, вот это бачым, то і пішем. Это просто вот спадчына нашего сацыялізму, так, вось гэта сапога, які ўбівалі ў галовы людзям, вот, і яны просто, ну, не здольныя, на жаль, узняцца панад гэтымі сваімі кругаглянам гэтым сваім, так. Ось. Дык вот, Гінзберг, в прынцыпе, так, пагаджаўся, тэарэтычна пагаджаўся з Трумпам, што сапраўды тэарэтычна можна было б это ўсё запісваць. Проста тым не менш, да, ён проста як бы патрэбу гэтую меў, вот, пісаць вот у гэтыя голыя моманты эпіфаній, да. І вось як ён это апісвае, кажа: мой метад звязаны з дзен-буддысцкай каліграфіяй, з жывапісам, хайку. Гэта таксама спантанны акт, ці прынамсі павінен такім быць. А калі пішуць хайку, іх не сядзяць і не перапісваюць, так? Яно павінна ўзнікаць з успрымання моманту. Нельга прыйсці дамоў і на наступны дзень паслаць сябру хайку. Сказаць: от я ўчора тут падумаў, што то і тое. Гэта было б несапраўдна, кажа Гінзберг, і мы з гэтым сапраўды можам пагадзіцца, а яшчэ болей з гэтым пагаджаюцца рэалісты. Да? Розныя ёсць вобразы. Йозеф Янда, светлай памяці, выдатны паэт, чэшскі сюррэаліст, ён казаў: верш напісаць, так, схадзіць прыбіральню, да, там па-вялікаму трэба, хоп, і гатова. І як казалі ў нашай маладосці, хочаш сраць, не. Вот. Ну, зноў жа, это все такое вельмі спрошчанае, сказанае, ведаеце, там у бары сказаць піва. Але у кожным жарце ёсць доля жарту, так? Ну, напэўна, апафеоз таго, што вот Гінзберг на гэтую тэму думаў, зноў жа, звязаны з Керуакам. Керуак сказаў мне, што ў будучыні літаратура будзе складацца з таго, што людзі насамрэч напісалі, а не з таго, што яны шляхам пазнейшай рэдактуры хацелі б падманам выдаць за тое, што яны напісалі адразу. То бок, як бы,
Штосьці ты там напісаў, а потым, так сказаць, перапраўляеш і вось уласную, так сказаць, няздольнасць выказаць думку спрабуеш, так сказаць, закамуфляваць і выдаць, што нібыта вот ты так вот. Ну, гэта у гэтым нешта ёсць, да? Як бы это не значыць, што тэксты нельга там перапісваць, перачытваць, перафармулёўваць, там. Это не значит, што удасканальваць. Просто ў кожны момант вы акцэнтуеце нейкі проста іншы аспект, ён вам бліжэйшы. Вельмі часта бывае, што вы просто там сваіх тэкстаў пры перачытанні просто не разумееце. Там вы выказалі спантанна думку і вы выказалі як бы так, ну, зноў жа, двухсэнсоўна неадназначна, што вам потым не зразумела, а што вот менавіта вось з гэтых вот некалькіх там магчымых прачытанняў, которые правільныя, што вы, в прынцыпе, мелі на ўвазе. Ну, як бы шляхам рэканструкцыі заўсёды можна да этого дайсці і зрабіць так, каб ужо потым гэтая думка проста была як бы больш яснай. Але гэта, ў прынцыпе, ёсць таксама скажэннем. Так. Вы такім чынам зачыняеце нейкую браму, нейкай магчымасці для нейкіх будучых, так, як бы, людзей чытаць ужо той самы тэкст па-іншаму. Ну, адным словам, вечная праблема. Вось, але ну зноў жа праблема не нашай літаратуры. Тут такого просто як бы, ну, часы мяняюцца, ўсё мінае, але у нас існуюць пэўныя, так сказаць, скрэпы, да, называюць, ось, ментальныя, якія, так сказаць, немагчыма ніяк пераадолець. Ніяк. Ну, час ідзе, але сёння мы скончым гэтую тэму, каб ужо, так сказаць, да яе не вяртацца. Таму давядзецца, сказаўшы А, сказаць і Б. Такім чынам, я б хацеў падсумаваць ужо Гінзберга нашего, так, вось рысы ягонай паэтыкі, пра якія мы казалі учора і кажам сёння, вот, і працытаваць яшчэ раз вось гэтае ягонае выніковае эсэ «Медытацыя і паэтыка» з 87 года. Вось, што ён піша. Мысль трэба разняволіць, раскілзаць. Значыць, як сказаў малады паэт-сюррэаліст Філіп Ламантыя, так, калі ў 58 годзе яго папрасілі даць вызначэнне паняткам hip and square, так, ну, то бок гэтыя хіпары і вось гэтыя квадраты зануды, да. І што ён сказаў? Мы казалі пра Ламантыю, да, што ён быў знаёмы з Брэтонам і пазней пазнаёмся з Гінзбергам. Значит, і тут яго Гінзберг цытуе. Хіп азначае ніколі не падвісай, ніколі не спыняйся. То бок утрымлівай актыўнасць мысленчую сваю просто несупыннай. Ну, гэта такі проста ідэал. Калі казаць пра mindfulness, да, то як бы это такі практычна будысцкі ідэал. То бок увесь час зважаць. Жыць усвядомлена. І вось мы бачым, што падае з ідэалам Гінзберга, Ламантье і іншых. Гінзберг піша, медытацыя азначае несупыннае адмаўленне ад нашых думак ці адпусканне нашых думак. Гэта мы ўжо казалі. Але гэта не азначае адпусканне ўсёй нашай уважлівасці. Толькі той часткі нашай мыслі, што залежыць ад лінеарнага лягічнага мыслення. Гэта не азначае адмаўленне ад інтэлекту, які мае ў буддызме сваё дарэчнае месца, як і ў Блейка. Мы пра гэта казалі, так, што ўсё-такі спосабаў спазнання два. І яны як бы аднолькава важныя і ў буддызме, так, трактны спосаб, нічым горшы за. Так. Гэта такі падыход, так, кажа Гінзберг, не азначае нейкую ідыёцкую дзікасць. Ось. Я маю на ўвазе пашырэнне вобласці нашай увагі, каб яна атуляла нашыя думкі, а не каб мы ўваходзілі ў нашыя думкі, нібыта ў нейкі сон. То бок, і жывая медытацыя, і жывое мастацтва заснаваныя на падобным разуменні спантаннай мыслі. Іх яднае адмаўленне як спосаб пазбегчы абумоўленага ці банальнага мастацтва, ці паўторання ідэй іншых людзей. Што для гэтага трэба? Гэта упэўненасць у магіі выпадку. Чогьям Трумпа, зноў жа, выказаў гэта так. Магія – гэта татальная асалода ад выпадковасці. І гэта ў тым ліку прыўносіць паэзію.
То бок адкрытасць. Адкрытасць мыслі, адкрытасць таму, што прыйдзе, так не прадвызначэнне і як бы асалода ад того, што тое, што вот Бретон называў, сюрреалісты называлі лязар об'ектив, аб'ектыўная выпадковасць, альбо тое, што ў англійскай мове называецца serendipity, да? Удачлівасць нейкая, звязаная якраз гэтымі з трыма прынцамі з серендипу. Ось. Вось ён наш Гінзберг. То бок пры канцы вось узнікае вось гэты матыў гэтай выпадковасці, гэтай магіі, да? Спадзявання на тое, што чаканне проста таго, што нешта прыйдзе, да? Чаканне вось такой здабычы. Да? Дык вось на гэтым фактычна разуменне маё і абгрунтоўваецца, дакладней не разуменне, а тлумачэнне маё. Гіпотэза, якая ўзнікла ў мяне ў сувязі з прачытаннем Гінзберга. І не толькі Гінзберга, а яшчэ і прачытаннем дарагого сябра Тымаці Мортана. Ягоная кніжка Being Ecological у чэшскім перакладзе. Да, так як быццё яны піспалі. Вот. Буддыйскі філозаф Тымаці Мортан. Брытанскі адначасова спецыяліст на брытанскім рамантызме і так далей. Вось, дык вось гіпотэза наступная, што менавіта вось гэты падыход абстрактнае спазнанне, вербальнае, лінеарнае, яно паходзіць у значнай ступені менавіта з аграрнага і аседлага ладу жыцця, неалітычнага, называе Тымаці Мортан. Так, это значыць тое, якім чалавецтва жыве прыблізна апошніх 10 000 гадоў, якое супадае з перыядам кліматычнай стабільнасці. І, як некаторыя кажуць, ужо памалу заканчвае. А вось, тым часам мысленне вось гэтае паэтычнае і непасрэднае спазнанне, так званае, так, калі казаць буддыйскімі тэрмінамі. Вось, дык гэты падыход ці там образнае выкарыстанне мовы, да, і вось гэта ўсё, пра што мы казалі, яно паходзіць папярэдняга яшчэ ладу жыцця. Ні з аседлага, ні з аграрнага грамадства, ось якое грунтуецца на рацыянальнасці, а от менавіта з жыцця, тое, што называецца збіральнікі і паляўнічыя, то бок з качэўнага жыцця. Менавіта вось гэтага вось цыганска-перасоўнага, які казаў Гінзберг. То бок часта кажуць у гэтай сувязі, што там это існуюць, да, вось гэтыя там дзве паўкулі мозга, да, там разная за абстрактнае мысленне, другая за нейкае такое больш творчае, пэўна мастацкае і так далей. Але ну, гэта таксама адлюстраванне з майго гледзяшча, это таксама вынік развіцця ўсяго грамадства, усёй цывілізацыі. Гэта не выпадкова, што існуюць вось гэтыя падыходы. Ну і трэба згадаць, што Будда быў кшатрыем. Да, як бы касты ваяроў, да, там паляўнічых, да. Бок. Даволі, ну, цікавы момант для мяне, то бок, як бы, сапраўды, я пра гэта падумаў, калі чытаў Мортана, ён там кажа вось гэтай кнізе, это 2018 год арыгінал, значыць, гаворыць якраз вось пра гэтае, пра неалітычнае грамадства і пра тое, якое яму папярэднічае, ён называе харызматычным. То бок, скажем так, умоўна кажучы, што не было як бы дзяржавы як бюракраты, а былі нейкія харызматычныя правадыры, так. І як бы спантанна, як бы, да, там ставалі на чале, і якія, ў прынцыпе, якім трэба была вялікая доля удачы, вось, для того, каб... Ну, я думаю, што у многіх народаў, там, індзейскіх, там, іншых, это да сённяшняга дня назіраць, да, так, улюбёнец багоў, да, так званы, ён той, каму шанцуе, ён вельмі часта
чале, і ад яго сыходзіць вось гэтая вось харызма, да, вот такая вот прям вот як жывёльная, да, час. Вось, то бок ён так это вось размяжоўвае, да, тым часам як у грамадстве аграрным, так, это то як бы прыходзіць нейкі больш рацыянальны спосаб кіравання і наогул як бы упарадкавання як бы грамадскага жыцця, вось звязаны менавіта з прадказальнасцю пэўнай, з разлікам на паўторанне, так, вот гэтых цыклаў прыродных, там, раджаях і так далей, да. Бок акцэнт робіць аграрнае грамадства на прадказальнасці развіцця, вось на, ну, на выжыванні, як бы у трыманні, так. То бок не на проста там нейкі шанс, вот мы зараз там чым племем сабраліся і пойдзем там у тое месца. Хаця, ну, там ёсць таксама свая логіка, да, напрыклад, як за бізонамі яны качавалі, там яшчэ штосьці, качавыя племёны паляўнічых, але як бы асабліва у земляробаў, так сказаць, гэта выяўляецца, так, то бок проста акцэнт сапраўды вось на узбуйненні, на нейкім росце менавіта, да, вось сама метафора росту як бы паходзіць з гэтага аграрнага як бы лексікона, да, з падтрыманнем вось гэтага ўзроўню жыцця, вось каб не было меней, да, то бок як бы ахвяраванне багам для того, каб яны далі прынамсі столькі ж, таму што меней гэта будзе ўжо big problem, да. Вось, і вось гэта і ёсць гэтыя рысы уласцівыя вось гэтаму аседламу аграрнаму грамадству. То бок для яго самае галоўнае гэта прадказальнасць. Прадказальнасць будучыні. А адваротны падыход это падыход вот менавіта вось гэтых бадзягаў, сказаць, збіральнікаў, вот, і паляўнічых, якія залежныя менавіта ад перасоўвання у сваім выжыванні, так, залежныя менавіта ад перасоўвання. Вось это падыход цыганскі, качэўны. Кавалер, як кажуць па-ангельску, это значыць типа такі крышачку, ён азначае, ну, як бы этымалягічна, это значыць, ну, кавалерскі, то бок як бы шляхецкі, але ў прынцыпе безадказны, да. Ну, згадаем фармулёўку Руссо, да, які называе індзейцаў дзікімі шляхціцамі, вот. Значыць, і адтуль бярэцца, як я таксама спрабую пісаць у сваіх успамінах, значыць, ту ідэю і ідэю, якую я ўзяў у Дэвіда Грэйбера, вось у кнізе «Доўг першыя 5000 гадоў». Не, гэта было ўжо ў наступнай ягонай кнізе «The Dawn of Everything», як бы досведак усяго. Вось там, дзе ён якраз піша вельмі шмат пра перад аграрнае грамадства, вось, дык ён якраз гаворыць, значыць, ну, вось пра гэты перасоўны, як бы, лад жыцця, да, значыць, пра тое, як Руссо паўплываў ягонае, як бы, сутыкненне з толькі Руссо, але ягоных папярэднікаў, француза быў там такі Канд'яронг, правадыр аднаго з племёнаў, пра якога пісалі тады, і, значыць, які паплываў на разуменне еўрапейскай асабістай свабоды. Нездарма Руссо лічыцца адным з такіх ідэолагаў французскай рэвалюцыі, вось, таму што, як бы, думка вось пра асабістую свабоду, яна якраз ну, як бы сфармавалася ці ўзнікла пад уплывам якраз Канд'яронка і сустрэчаў, сутыкнення з амерыканскімі індзейцамі. Так піша Грэйбер. Вось. І сапраўды там вельмі цікавы момант, што таксама там вельмі цікавы момант у сувязі з пісьмом. Таму што індзейцы не ведалі пісьма, але яны былі вельмі красамоўныя. Яны ўмелі вельмі прыгожа размаўляць. Выказваць тое, згадаем, тое, што сказаў Міларэпа, што не давяраеш уласнай мыслі, ты думаеш, што ты не здольны як бы выказаць таго, што хочаш выказаць. Ось, то бок гэта вельмі здзівіла французаў в Квебеку, так, з імі сутыкнуліся, і, значыць, ну, ведаеце гісторыі, да, геніяльныя войны там 18 стагоддзя між французамі і англічанамі за Паўночную Амерыку і так далее. Ось. Канады і так далее. Так вось, значыць, французы былі ўражаныя, да? У іх няма патрэбы
сказаць, не толькі ў пісьме, але ў нейкім такім сталай арганізацыі, да, грамадства. Вось, у іх там тыя выбарныя, да, правадыры, і як бы, ну, чаму? Таму што ў іх няма такога аседлага ладу жыцця часткова. То бок я хачу сказаць, што ў нашае аграрнае грамадства заходняе думка пра свабоду індывідуальную, яна прыйшла вось ад гэтых дзікіх шляхціцаў. То бок паўночнаамерыканскіх індзейцаў. Вот. І сувязь паміж шляхціцам і свабодным чалавекам, яна насамрэч нашмат даўнейшая за нейкае там сярэднявечча. Бок яна паходзіць яшчэ да аграрных часоў. Значыць, з гэтым вось з паляўнічымі, да, вось гэтым ладам жыцця качэўным звязаныя вось гэтыя розныя паняткі, да, вось, як я ўжо казаў, вось гэты cavalier attitude, ёсць такі выраз у ангельскай мове, это значыць там безадказнае стаўленне, кавалерскае такое стаўленне. Вось. А што такое кавалер? Кавалер это чалавек, это вершнік, это чалавек на кані. Ок, як бы Борхеса таксама. Цікавы тэкст на эту тэму, але не пра гэта. Вось, то бок таксама уласціва, як я ўжо сказаў, гэтая стаўка, да, на выпадковасць качоўных племён, то бок на ўдачу. Вельмі часта. Вось яны як бы рызыкуюць. Так. Не рызыкуе, то не пішам па. Яны рызыкуюць, што яны сапраўды кудысьці могуць прыйсці, і там як бы можна стаць голад, таму што там дастаткова. Але яны не прывязаныя да нейкай адной там канкрэтнай мясціны, яны там ходзяць, так сказаць. Вот. Ну, у нас ёсць водгук этого, да, вось у Караткевіча, у Чорным замку Альшанскім, там ёсць пад'езд старых кавалераў, да. Старыя кавалеры. Яны чаму кавалеры? Таму што яны типа жніхі, да, як бы. Не зусім. Бок яны там жывуць самотна. Яны наадварот, яны свабодныя. Это тое, што вот па-чэшску свабодны это халасцяк. Яны, так сказаць, лягцюкі, можна сказаць, кавалеры, то есть свабодныя людзі у сэнсе. Вот. Ну і адпаведна Гінзберг таксама не выпадкова казаў пра гэтае качэўнае цыганскае вось гэтае багемнае мастацтва, так? Вось, таму што, ну, яны самі вялі такі лад жыцця, ж, правильно? Качэўны такі, перасоўны, то есть несупынна, on the road, да, это кніга пра то, як яны ўвесь час перасоўваюцца. Так? І вось гэты, я думаю, іхны падыход, калі казаць там пра магію, пра ўдачлівасць, пра вось гэта ўсё, так, пра гэтую харызматычнасць, ён пераносіцца і ў іх спосаб пісьма. Бок, з гледзяшча аграрнага грамадства, іхны падыход да там творчасці ці чаго заўгодна жыцця і гэтак далей, ён здаецца як бы іррацыянальным, тому што ён не адпавядае прынцыпам, які закладзены вось гэтым самім па сабе аграрным грамадстве. Это вот лагічнасць, адназначнасць, прадказальнасць, як бы, да, прагрэс, лепей, вышэй, там мацней. Вось. А тут нейкіе такое як бы прыманне моманту і вот, да, жыць як набяжыць. То, что называется. Літаральна. Як такое можа быць, правда? То бок, само па сабе вось гэта абстрактнае мысленне, да? Самі па сабе, ну, там, матэматыка, вось лічбы, все вот гэтыя рэчы, якія ўзніклі в аграрнай цывілізацыі, яны якраз пакліканыя змагацца з выпадковасцю, да? З гэтай непрадказальнасцю, вось гэтай удачай, да? З гэтай фартунай, ад якой залежаць вось гэтыя лягчукі, да? Гэтай харызматычнасцю, а з гэтым вось звязаць аб'ектыў, да, аб'ектыўнай выпадковасцю, серендипіці. Это ўсё не патрэбна. А патрэбна проста, каб было ўсё ясна, прадказальна, каб была гарантаваная вось гэтая будучыня бяспечная без сюрпрызаў, да. І, канешне, як бы для такой вось, для такого стаўлення, такой будучыні прадказальнай, да, не трэба шмат адвагі, да, называецца. Таму што вось менавіта з паляўнічымі качэўнікамі, да, звязаныя пэўныя такія, ну, шляхецкія, умоўна кажучы, каштоўнасці, якія мы так сёння ўспрымаем як шляхецкія. Это вот удачлівасць, адвага, так, лёпанаж, тое, што называецца там па-французску, да, вот это гац, вось такая вось безразважлівасць пэўная, да, то бок па-расейску безрассуднасць, то бок як бы ці японцы кажуць мужчын, да, як бы адсутнасць
мыслі. Это вот тое, што чаму так дзен падабаўся самураям менавіта. Самурайскі дзен. З гэтага, мне здаецца, паходзіць фармулёўка Ніцшэ, да, пра арыстакратыю духу. Менавіта людзі, якія схільныя да гэтага нацыяналізму, да гэтага дыянісійскага, і па-іншаму глядзяць на быццё крышачку. Рацыяналісты. Да. Але я паўтаруся, што это толькі з гледзяшча гэтага навуковага мыслення, да, здаецца, гэты падыход ірацыянальным. Гэтак жа, як здавалася паэзія бітнікаў чымсьці безусловным, рацыянальным, гэтым класічным акадэмікам, акадэмістам. То бок, насамрэч, в гэтым ёсць свая рацыянальнасць, але іншая. Так? Іншы спосаб спазнання. Іншы падыход, іншыя прынцыпы, якія закладзены ў падыход. І праз гэта ўзнікае разуменне. То бок, як Пірсік казаў, цытаваны, да? Значыць, і эстэтыка мае сваю тэорыю. Это романтычная эстэтыка, да? Романтычны падыход, ён мае сваю тэорыю. Праўда. Вось пра гэтую тэорыю я фактычна ўжо другі дзень вам расказваю. Вы зразумелі, што это ўсё просто так, і што падмуркі, так сказаць, этой тэорыі мы можам знайсці ў тым ліку і буддыйскай філазофіі. Бок, да, гэта ў тым ліку паўсюль адбіваецца, да? Розныя канцэпцыі, значыць, будучыні. Аграрны чалавек, ён глядзіць там наперад там год, да? Які-небудзь там самурай там проста на дзень, да? Яго ноч прастаяць і дзень пратрымацца, то бок фактычна вось такі кавалер attitude. Так па-іншаму скажаш. Кавалерскае, безадказнае, шляхецкае, стаўленне. Вот. Звязанае менавіта з паляўнічымі. Да? Вот это будзе дзень, там будзе ежа, так сказаць. Вікінгаў там штодня там это парася абжывае, да? То бок яны яго вечарам з'ядаюць, а раніцай яна зноў пачынае бегаць. Цыклічна паўтараецца дзень, то бок дзень як адзінка часу, да? Вось гэтага качэўнага збіральніцка-паляўнічага старажытнага ладу жыцця, які насамрэч, як Грэйбер піша, быў не настолькі просты, да? Там былі свае арганізацыі, там былі сезонныя так званыя дзейнасці, яны часта сумяшчалі, то бок яны займаліся земляробствам у абмежаваных памерах, толькі ў пэўныя сезоны, ў пэўных мясцовасцях, то там вельмі лёгка, і то бок яны не аралі зямлю, але, напрыклад, саджалі там недзе на ўзбярэжжы азёраў, напрыклад, там, дзе залівалася вадой, маглі пасадзіць некаторыя расліны і потым з гэтага жыць. Ну і гэтак далей. Там складаная была, насамрэч, складанае уладкаванне, да, грамадства, а потым прыйшлі, так сказаць, аграрыі, і ўсё гэта так прадказальна вельмі спрасцілі і уніфікавалі. Да? Вось, дык што гэта... мы казалі, да, вось пра гэта яшчэ скажу, да, што гэта адбівалася, значыць, ужо ў сярэднявеччы, так сказаць, у гісторыі мы ведаем, што гэта адбівалася, напрыклад, у вайсковай справе, да, то вельмі доўга, якраз вайной займаліся вось гэтыя ўсе шляхцюкі, арыстакраты, да, якія там на конях скакалі і перамагалі, але потым пачалі стварацца пяхотныя войскі, так, з гэтых всіх ланскнехтаў, то бок наёмныя войскі, у якія фактычна шлі сяляне, так? Вот, і канец канцоў вось гэтая рэгулярная армія сялянская, яна перамагла, да? Прычым паўсюль, там не толькі там у Еўропе, але там і ў Японіі менавіта вось войскі сёкунскія, да, усталявалі. Фактычна, наогул абсалютызм, ён цэнтралізаваная дзяржаўная ўлада, яна знікла у тым ліку ў інтарэсах сялянства. Вось, таму што сяляне глядзелі на караля, да, ці там імператара, вось. А у абыход вось гэтых всякіх там магнатаў, шляхцюкоў, арыстакратаў, якія, так сказаць, іх спрабавалі падзяліць, эксплуатаваць па-свойму, вот, але
сяляне шукалі справядлівасці там яшчэ вышэй, і вось гэта канец канцоў прывяло да ўсталявання так званай вот этой абсалютнай манархіі, вось якой пасля, так сказаць, людзі паспалітай пазбавіліся шчасліва, ну, у некаторых месцах. Вось, завёўшы дэмакратыю. І, значыць, гэта як бы у тым ліку, да, і вось у гэтым, да, у вайсковай і палітычнай гісторыі таксама гэты падзел мы назіраем. Вось. Ну, а цяпер я, в прынцыпе, думаю, самы час як бы перанесціся на нашу беларускую як бы глебу, да, і паглядзець як бы з гэтага гледзяча вось на нас. От, то бок мы адразу як бы многія кажуць, што вот беларусы это менавіта земляробы, хлебаробы, да, ну ёсць такія версіі, да, ёсць нават вельмі крайнія як бы версіі. Вось ёсць, напрыклад, такі гісторык Алесь Белы, вот, з якім я маю шчасце, можна сказаць, быць знаёмы, не блізка, але мы сустракаліся і кніжкі ягоны я яшчэ даўней чытаў, вось, ну, але сёння ён у такім становішчы, што ён са сваімі поглядамі, ён такі своеасаблівая персона нон-грата. Нягледзячы на яго там цудоўныя кнігі, напрыклад, па гісторыі кулінарыі і так далей, ну, але многія інтэлектуалы беларускія яго ўспрымаюць як такого як бы антыбеларускага таварыша, таму што ён вельмі моцна крытыкуе менавіта беларускую вось гэтую сялянскую культуру і традыцыю, вось, аддаючы перавагу, так сказаць, шляхецкай, натуральна, ну, натуральна, але факце так, вось, і вот ён любіць казаць вот пра беларусаў, значыць, як пра хлебаробаў цара-бацюшкі, да? Ёсць такая абразлівая формула, які людзі яго, так сказаць, за гэта яго не любяць, вось, таму што вот ён падкрэслівае несупынна вось гэты аграрны як бы складнік у беларускай культуры і наогул у беларускай нацыі, вось, што, ну, на гэта ёсць цэлы шэраг насамрэч даследаванняў, вось, што беларуская нацыя на момант свайго, скажем так, фармавання ў новыя часы на пачатку 20 стагоддзя была сацыяльна, так сказаць, непоўнай і не былі проста прадстаўленыя нейкія сацыяльныя слаі, а гэта, маўляў, там паводле тэорыі там Міраслава Гроха, это вельмі важна для фармавання уласнай дзяржавы, як бы так. Вось, і таму гэта як бы не адбылося у выпадку беларусаў, вось, таму што не хапала. Ну, але гэтыя як бы сацыяльныя слаі, як бы я там Азія, там тэхнічная інтэлігенцыя, іншыя яны пачалі стварацца, але як бы ўжо позна, ўжо так пры саветах, калі ўжо як бы не магло ісці гаворкі пра незалежнасць як беларускую. Куды мы з вами трапілі, да? Цікава, ад будызму і паэзіі. Вось, і, значыць, фактычна, то бок, да, то бок не толькі белыя, а многія падкрэсліваюць гэты наш як бы сялянскі складнік, маўляў, вот Беларусь, сялянская нацыя. Вот тое самае, это, ну, вельмі не любяць сучасныя людзі это чуць. Значыць, адна, значыць, польская даследчыца, по-моему, Энгельгард по прозвищу, написала книжку еще в 90-х годах. Написала книжка, как это называется, «Колхозники». Вот. И, значит, яна это даследаванне беларускай самаідэнтычнасці, якое она праводзіла недзе там на пачатку 90-х. Вот. Ну і тут урэшце з'явіўся як бы беларускі пераклад, здаецца, этой кнігі, так, і яно там штосьці там пакуль нідзе яго не надрукавалі, але электронна ўжо ёсць эта кніжка, і можна спампаваць пра калхознікаў. І вот, значыць, там Зенон Станіславович Пазняк убачыў гэта, вот, і жорстка абурыўся, ну как это так, ну шо это такое? Называць там беларусаў, гэты там вялікі шляхотны народ, называць яго калхознікамі, там, ну это капец. Вот. Ну, то бок, разумеете. Тут я думаю, конечно, что белый, может быть, и похадзіўся б. Вот. Але, конечно, ну, умоўна кажучы, можно это все суммировать як литвинизм, да, то, что называется литвинизмом. Просто апошнім часам литвинизм это просто стало таким, як бы, ну, абразлівым выразам для тых, хто там мае нейкія тэрытарыяльныя прэтэнзіі там на Літвы, ці там наогул там на спадчыну Вялікага княства Літоўскага, то натуральна літоўцам не падабаецца.
Вось, ну, карацей, это все спростили, вульгарызавалі іх і так далей. А насамрэч, как бы, ну, літвінізм — это водгук вот этой пошукаў нацыянальнай, як бы, тоеснасці ў тым, што, як бы, беларусам некамфортна быць беларусамі, некамфортна там мець вот гэты рус там у гэтым, так сказаць, у гэтай саманазве, і таму, так сказаць, вот і некамфортна атаясамліваць сябе менавіта з гэтымі вось хлебаробамі вось гэтага цара-бацюшкі, да, вот, расійскага. І таму, так сказаць, вот яны шукаюць, так сказаць, новыя карані, вось да спадчыны. Яны лічаць, што гэтая назва просто, ну, это назва, якую нам палякі фактычна, як бы, можна сказаць, ну, і там польскамоўная інтэлігенцыя беларуская, якая, ну, яе выбрала просто для саманазвы, так, недзе ў часы там паўстання Каліноўскага, вот, адкапаўшы, што хтосьці там дагэтуль ужо там называў сябе лікарусам, да, вот там это самае, што геаграфічна як бы гэты рэгіён існаваў, дык вот яны вырашылі, што як бы трэба это распаўсюдзіць назву гэтага гістарычнага рэгіёна, так сказаць, на ўсю вось гэтую сучасную нацыю, да, вось гэта, якая гаворыць беларускай мовай, вот, жыве пераважна там на вёсцы і гэтак далей. Ну, это гісторыя беларускага адраджэння, так, у 19 стагоддзі. І то бок, як бы, ну, былі свае падставы, вось, для того, каб адрозніць іх менавіта ад якраз літувісаў, там, літоўцаў, якія, як бы, сама тады праходзілі адраджэннем. Ну, адным словам, некаторыя прапаноўвалі, як я ўжо казаў, белаляхаў, так, не беларусы, а белаляхі, там, белаляхія магла называцца. Вось. Бенедыкт Дыбоўскі быў такі, па-моему, это ягоная ідэя наконт белаляхіі. Вось, і такім чынам, то бок, як бы, вось гэтае такое крышку грэблівае стаўленне да вось гэтай часткі вот этой славянскай, кажу, сялянскай, як бы, ідэнтычнасці, яно такое, ну, в прынцыпе, зразумелае, да, з геапалітычнага, як бы, гледзяшча. Вось, ну, для мяне толькі пытанне, так сказаць, наколькі, калі хлебаробы цара-бацюшкі былі вот такія вот негадзяі, да, то наколькі вот лісоўчыкі цара-бацюшкі, не царя, а лісоўчыкі караля-бацюшкі, калі ўжо так это зусім, то бок шляхцікі вось гэтыя ўсе шарачковыя, наколькі яны былі лепшыя паводле і шляхотнейшыя, вось, у параўнанні з сялянамі, ці тут, як бы, не працавала вось гэтая славутая дыялектыка, да, там, гаспадара і раба, да, як у выпадку. Не, ну, як бы, факт, што сяляне там пераймалі там і звычкі там і шляхецкія, ўсё, і чым там і культура, але ж і наадварот, як бы, было, да, то бок шляхта, як бы, яе спрабуюць прадставіць, што это было там штосьці, ой, аж настолькі высакароднае, ну, это ідэалогія, як бы, да, то бок яны таксама былі часткай таго самага аграрнага грамадства, што і сяляне, просто у адрозненне ад сялян яны, як бы, нават, ну, самі сябе пракарміць не маглі, так сказаць, а жылі з чужой працы. Вот, по факце. І, ну, як не круці. Так, яны там баранілі айчыну, там, я не ведаю. Ну, адным словам, гэта ўсё, да, але настолькі дабаранілі, што проста прывялі да поўнага заняпаду, да, той рэчы паспалітай. То бок, гэта такі вось контранаратыў, які ў прыватнасці там белы прадстаўляе, але не толькі белы. Ён вельмі папулярны вот сярод эміграцыі нашай новай 20-го года, калі вот вось гэты пошук вось гэтых сваіх уласных каранёў, там, што вот типа, ой же ж там, типа, вот нам при советах нам казали, что мы были колхозники, вот, а теперь надо ж показать, что мы не колхозники, вот, и что мы такие кшталту менавіта, вось, все такие шляхотные и не православные, католицкие, там, господи помилуй, и все такое. Ну, як бы, гэта зразумела, гэтае памкненне, вось гэта абсалютна, я вот калі пра гэта разважаў, як бы, зноў жа, я не хачу нікога абвінавачыць, это абсалютна зразумелая рэч, это тое, што у Гарэцкага дзве душы, так, вось гэта ёсць тыя самыя дзве душы беларускага, як бы, самаўсведамлення нацыянальнага, так, як бы, это вось гэтыя і сяляне, і шляхта, значит, бок вось гэтая падвоенасць, як бы, беларуская, пра якую Абдзіраловіч пісаў, і які заклікаў, ну, давайте мы пойдзем этим трэцім шляхам, я вас вельмі прашу, типа, не трэба это самае, вось, як там Самойла, да, вот, накидывать на эту христианскую идею, типа, это, вот, давайте там вернемся до паганства, да, там есть такие намеки, як бы, у Абдзіраловіча. Ну, не ў гэтым справа, але, як бы, ну, канфлікт ён
зразумелы, але мне што цікава ў гэтым, я тут не ўдзельнічаю ў гэтых разборках унутрыхрысціянскіх, яны мне, так сказаць, не датычацца, на шчасце. Я што хочу сказаць, што в прынцыпе беларусам, там дзве, там ці ў іх душы ці адна, уласціва менавіта як бы вось гэтая прыналежнасць да аграрнай цывілізацыі, да, вось да гэтага рацыянальнасці, да гэтага вот яго, яна як бы нам, як этнасу уласціва 100%. То бок мы з этого гледзячы вельмі як бы цывілізаваныя сапраўды людзі як бы вельмі рацыянальныя. Мы, я думаю, як бы, ну, гэта самі пабачылі у нядаўным мінулым, вось, у тым жа 20-м годзе, і мы бачым гэтую розніцу ў параўнанні там, напрыклад, з украінцамі, з тым, што адбываецца, так? Сёння, то бок, значыць, што хочу сказаць, што гэта ўсё як бы, добра, окей, это палітыка, да? Вось гэтыя змаганні, там, хто ў каго там штосьці, там сяляне там сабе прыпісваюць шляхецкія, значыць, дасягненні і наадварот, вось, а хтосьці там гэты арыстакратызм просто там распаўсюджвае там на ўсю нацыю, там, ну, гэта, это все, я кажу, не настолькі цікава, мне цікавая, значыць, это беларуская нацыянальная ідэя, а беларуская рацыянальная ідэя. То есть я прыйшоў. То бок, мне цікава, як бы, як яна праяўляецца сярод іншага у нашай як бы літаратуры, вось, у падыходзе і ў сучаснасці, як бы, да? То бок вось гэты такі склад вось навуковы, нездарма я згадаў на пачатку этого Барыса Кіта, вось, добрага матэматыка, які дапамог амерыканцам паляцець на месяц, з незразумелымі мэтамі. Найперш, вядома ж, палітычнымі, так? Каб сапраўды вот тое, што Гінзберг піша ў сваім вершы, каб ім паказаць. Значыць, бок яна сапраўды, вось гэтая рацыянальнасць, яна выплывае з нашого як бы гістарычнага досведу, і як бы мы людзі такія вось прыземленыя, што называецца down to earth, што б мы самі пра сябе не казалі, там, то мы сяляне, ці то мы шляхта, да? Але як бы гэтага не адняць у нас, да? Вось, ну, гэта як бы гэтая рацыянальнасць, як бы яна, як бы, ну, дыктуе пэўныя такія рысы, да? Не толькі там вот эту законапаслухмянасць, але вот эту здольнасць як бы прыстасоўвацца, так? То, што вот я там жартаваў, казаў, што вот Мікіта Зносак это нібыта самы буддыйскі персанаж беларускай літаратуры. У яго няма ніякай ідэнтычнасці, і ён, так сказаць, яе мяняе, да, як пальчаткі. Ну, але як бы это не значит, што ў яго няма ідэнтычнасці, ці што ён лічыць ідэнтычнасць чымсьці проста ілюзорным. Не, ён просто свята верыць кожны раз. Кожны раз верыць, што просто, што вот цяпер трэба быць расейцам, а потым трэба быць палякам. Да, вось так, гэта рацыянальна, бо гэта рацыянальна гледзяча аграрнай цывілізацыі, гледзяча прадказальнай будучыні, гледзяча выжывання. Вот, то бок, это як бы, ну, нічога гэтым дзіўнага няма, да? Вот, я казаў, што беларусы, яны як бы лічаць сябе тымі, каму Беларусь належыць, да? І калі было рацыянальна быць палякамі, яны былі палякамі, калі рацыянальна быць расейцамі, так? Вось, ну, сёння некаторыя робяцца украінцамі. Ну, вот. Некаторыя з чыстага сапраўды спачування і нейкіх шчырых сапраўды памкненняў, а некаторыя, мне здаецца, з такім элементам разліку, вось, і з таго, што як бы гэта нешта можа прынесці, вот, не цяпер, дык у будучыні. Я сам як бы часам назіраў такія пераўтварэнні, і для мяне это было, ну, простым шокам, пакуль я, в прынцыпе, не зразумеў, што это даволі рацыянальна. Вось, у цяперашняй сітуацыі. Вот.
Як бы можа быць менавіта таму вот менавіта дзеля гэтай нашай як бы рацыянальнасці у нашай літаратуры вось і не было як бы асабліва вот мы ўжо учора казалі, да, не было вось такіх вот асабліва таварышаў накшталт Гінзберга і наогул як бы з авангардам і з усімі эксперыментамі так крышачку, ну толькі там у 90-х годах 20-го стагоддзя штосьці памянялася, але дагэтуль як бы класічна ці былі такія сацыялістычныя і вельмі рацыянальныя, да, то бок адназначныя, без всякіх вось такіх вось гэтых, да, вот ты мне патлумач, да, вот як трэба там слова за словам, так сказаць, вот, да, мова і глеба, вось лёзунг беларусаў як бы не кроў і глеба, менавіта мова, да, глеба. Ось, то бок як бы я кажу як бы ну Юхнавец і Разанаў, да, ось такі для мяне самыя такі эксперыментальныя вось, а тыя ну і іншыя каго як бы ну, напэўна лічылі эксперыментальнымі там авангардыстамі ці там пралетарскімі паэтамі, да, у тых жа 20-х годах, ну то в прынцыпе ну, нічога асабліва насамрэч эксперыментальна ну такога ўжо там як бы і няма згледзячы ну прынамсі вось гэтай працы з той жа мовай мова, слова, там это все менавіта логас, так, вось гэта логіка, это просто наше ўсё, яно застаецца на п'едэстале несупынна, так. Вось, ну, пра вось гэтую акадэмічную беларушчыну, да, пра вось гэтых свет там беларусаведаў, значыць, якія захоўвалі пры саветах, да, хоць неяк нацыянальную культуру як бы ну як бы няма патрэбы казаць мы все это ведаем ось то бок ну і балазе што так было как бы хоць так да але пры гэтым адбывалася як бы ну русіфікацыя горада так але як бы ну ось рацыянальна было выжываць вот менавіта так і вось яны менавіта так і выжывалі за рэдкімі як бы выключэннямі да? Ну я для сябе бачу вот усіх гэтых навуковых кар'ерах здаецца яшчэ Томас Бернард пісаў што сяляне яны заўсёды хаваліся ва ўстановах так сказаць вось гэтых всіх розных не толькі там акадэмічных там але урадавых і гэтак далей бок яны прывыклі да такой нуднай акадэмічнай працы таму што як бы сялянская праца яна нічым не лепшая можна сказаць чым вось гэтая карпатлівая так сказаць навуковая дзейнасць да якая зноў жа пэўна не для ўсіх то бок як бы не ну нічога супраць як бы ніхто не мае але просто мне здаецца што адно не павінна падпарадкоўваць як бы другое там у нас же як бы як ну кожны паэт ён павінен быў быць у нас же паэт быў старшынём акадэміі навук разумееце это все это ўжо сказана лапедыя там выдавецтва там что-то сяброўкі это просто вот ну пры тым што Пятрусь Броўка так сказаць як і Пятрусь Глебка там яны там лезь там не футурысты былі там ну в кантэксце беларускай літаратуры ж да іх там Віктор Жыболь такое даследаванне меў вось дарэчы Віктор Жыболь выдаў кніжку да пра Сергея Астрыйку ён мне так даволі цікавы паэт быў свой час ён якраз вельмі эксперыментальна мову выкарыстоўваў ледзь вот прям вот неяк не сюррэалістку это такое цікава было для мяне адкрыццё вось тым не менш ну агульная тэндэнцыя як бы застаецца агульнай так вось гэта беларуская рацыянальнасць якая адбіваецца як бы ну у тым ліку у літаратуры да? То есть это тое, што я называю вось гэтым вот вербалізмам акадэмізмам да? Значыць нашай літаратуры і прыватнасці нашай паэзіі. То бок я нездарма значыць узяўся все-таки напэўна за гэты стрым, таму што чытаючы Гінзберга я так сказаць ну вельмі моцна атаясаміўся з тым, што ён пісаў і як бы вельмі цудоўна зразумеў, што ён мае на ўвазе. Да? То бок ягоная сітуацыя вось у Амерыцы 50-х гадоў нагадала мне
І як бы ў чымсьці і маю ўласную сітуацыю, і асабліва вось гэты момант, дзе ён расказвае пра Poetry Society of America, значыць, пра вось гэта іхняе паседжанне там і вось гэты тое, што я там у маладосці на ўсіх гэтых заранках, значыць, слухаў. Гэтыя ворагі паэзіі, як ён казаў, да, дзе там засядалі. І усе гэтыя традыцыйныя маміны рукі, это, канечне, вельмі знаёмае. Вось, але калі вы думаеце, што яно моцна памянялось, ну, яно не памянялася. Насамрэч можна заставацца вот рацыянальным, так сказаць, апалянічным паэтам, да, там, вербалістам, традыцыяналістам, значыць, заставацца і, так сказаць, і ў сучаснасці цудоўна, да, з улікам, так сказаць, некаторых там запазычанняў, там, з нейкіх вось гэтых іншых плыняў, да, але то ўсё цудоўна можна перапрацаваць проста. І як бы, ну, і пры гэтым проста, ну, як бы, вось гэта для нас паэзія. Вот таму я называю то, што пішу я, называю постпаэзіяй, таму што як бы, ну, не хачу мець з гэтым нічога супольнага, разумееце, таму што як бы, ну, калі я размаўляю там з добрым хлопцам, вось это самае там на тэму паэзіі, там, а ён мне кажа: «Ай, я в этом не разбираюсь. Мне это неинтересно». Разумееце, вот это самае. Ну, окей, як бы павінна там все жанры як бы добрыя, да, апрача нуднага і хай квітнее 100 кветак. Вось, але як бы, ну, все-таки улічваць паэтычны досвед там 20-го стагоддзя, ну, это як бы варта. Ну, можа быць, я ўжо, так сказаць, занадта перабольшую з крытыкай вось гэтага нашего традыцыйнага, як я называю, фалалогацэнтрызма, да, то бок вось гэтага культа, вось гэтага мовы, да, вот этого рамяства, вот этого паэтычнага акадэмізму вось гэтага, да, вот этого слова там на пастаменце, да, вось, это еще як бы там прадуманасці, сіметрычнасці, рацыянальнасці, вот это еще якую, ну, просто мяне яна перастала цікавіць, гэтак жа як Гінзберга ў свой час, да, прычым у вельмі падобных абставінах просто, і вот цяпер я, так сказаць, нібыта там это, ну, адварочваюся, там это, варочаю нос ад этого ўсяго, ну, у пэўным сэнсе так, просто змяніліся, так сказаць, асабістыя густы нейкія там, да, вось гэты светапогляд і гэтак далей. Вось, то бок яно з іншай перспектывы па-іншаму глядзіць, але як, ну, ніхто нікому не забараняе, да? Тут просто іншая справа, што ёсць нейкія там агульныя тэндэнцыі, да, вось гэтыя нейкія умоўныя уладныя рычагі, так, якія вызначаюць, так сказаць, уладары дыскурсу, як казалі ў 90-х, то бок, да, якія, так сказаць, по-ранейшаму, што называецца, ёсць заканадаўцамі мод, у тым ліку літаратурных і паэтычных і гэтак далей. І гэта як бы выяўляецца, ну, у выпадку Гінзберга гэта выяўлялася як там забароны, значыць, там працэсы, судовая цэнзура. Вось, ну, у нашым выпадку это па-іншаму выяўляецца. Вось, больш, напэўна, так тонка і прыхавана і нейкімі іншымі шляхамі. Вось, як нейкае там размеркаванне сродкаў, ці можа быць і не, ну, адным словам, вось размеркаванне там сацыяльнага капіталу, нейкага там attention economy, ведаеце, вось гэта ўсё. Як бы гэта ўсё вельмі тонкая, так сказаць, навука і, як кажуць у Чэхіі, тонкі лёд, па якім, напэўна, лепш, можа быць, і не хадзіць. Ну, мне, ў прынцыпе, як бы ўсё адно, то бок, як бы я, калі б уже так уже зусім, то, можа быць, не згадваў бы пра гэта. Вот, але чаму б і не згадаць, да? Вось, калі ёсць такая нагода. Я просто дзіўлюся, да, вот, наколькі мяне вот да гэтага прывёў менавіта Гінзберг. Часам бываюць такія нечаканыя сюрпрызы. Вось, то бок, вось гэтая вся традыцыйная наша паэзія, да, фалалагацэнтрычная, да, вось гэтая вся сілаба, там вось гэта, яна ўсё яшчэ, так сказаць, ну, кажу зноў жа, хай яна квітнее, так сказаць, я это самае проста як там, аудытор это альтера парс, быць выслухана, як бы выслуханы другі бок, да? Ось, пажадана. Ну, што сказаць, я, в прынцыпе, буду паціху як бы закругляцца, да, то бок я сказаў сапраўды, як бы, што як бы
тагачасная сітуацыя Гінзбергава і вось гэтая наша сітуацыя з майго гледзяшча, як бы з гледзяшча вось гэтага эмігранта, ды яшчэ там буддыста, ды яшчэ там постпаэта, яна як бы выглядае досыць падобна, як бы, канешне, сумнавата праз гэта ўсё. Трэба сказаць, ну, як бы я ж не вінаваты, што ў мяне вось такі погляд, як бы, і такі вось гэты спосаб спазнання, а ў людзей, так сказаць, іншы, да? І гэта заўсёды, напэўна, так будзе, як бы у нас на захадзе, там, пэўна, большасць, ось якая заўсёды будзе выступаць там за яснасць, адназначнасць, там вось вызначанасць, вот этой культ вот этой як бы рэдактуры, да, вось гэтай перарабіць там все, так сказаць, таму што вот так трэба, і будзе, напэўна, меншасць, якая будзе проста мець іншыя каштоўнасці. Я вам шчыра скажу, што назіраецца ў сучаснасці, як мне здаецца, такі зноў жа пералом, то бок, ну, як бы з гэтай эміграцыяй, з перасоўваннем на захад, все-таки немагчыма было утрымаць старыя структуры, якія вось мелі пэўную манаполію вось на фармаванне літаратурнага вот этого дыскурса, там, пярэдніцтвам вот всіх вось гэтых сваіх інстытуцый, якія яны ствараюць, да, вот незабываема. Ты все аграрныя, як бы, грамадства, яны ствараюць інстытуцыі, ў першую чаргу, установы, да, это там это арганізацыі, там, так, прэміі там нейкія, там яшчэ штосьці, это все які ўплыву. Дык вось яно як бы даволі так уразнастаілася ў Еўропе пасля таго, як бы пасля 20-го года адбылася вось гэтая эміграцыя за мяжу, і такім чынам з'явіліся іншыя магчымасці, напэўна, іншыя крыніцы нейкія фінансавання ў людзей, паўсталі нейкія новыя там выдавецтвы і гэтак далей. І гэта, ў прынцыпе, вельмі добра. Гэта прыкмета часу, што мы, ў прынцыпе, сапраўды развіваемся нейкім чынам, так, і я як бы назіраю, што ўжо, так сказаць, у нас уже не 2 душы, а нават нейкія 3, вот, і што як бы людзі, як бы, ну, літаральна, якія ўжо нарадзіліся ў Беларусі сучаснай, як Беларусі гарадской, так, это недзе там 70-х гадоў, здаецца, пры Машэраве яшчэ, напэўна, пераважыла доля гарадскога насельніцтва ў Беларусі долю вясковага, вот. Цяпер это адна з наогул самых урбанізаваных краін, так атрымалася. Як мы маглі пра гэта шкадаваць, таму што, як бы, ну так, аўтэнтычная культура, як бы пакаленне носьбіта аўтэнтычнай беларускай мовы фактычна, напэўна, адышло, можна сказаць. Ось засталіся такія толькі, як мы з вамі. Вот. Ну, тым не менш, яна застаецца нейкім чынам, так, і новыя людзі, які, і это ўжо не абавязкова, што моладзь, якая там прагрэсіўная, яна ў 90-х, яна там яшчэ гарадскі, як бы, чалавек, ён сабе выказваў па-расейску, так. Вось мы маем, як бы, цэлы шэраг, як бы, добрых аўтараў, да, вот, але яны, як бы, паступова, як так сказаць, таксама, як бы, перавучваюцца, таму што такі час, так. Цяпер я маю на ўвазе там вот Панкоў, там Заміроўская, напрыклад, да, іншыя, вот, ну, некаторыя ўжо не перавучваюцца, да, як бы. Вот, то бок шмат двухмоўных аўтараў, вот, в прынцыпе, ну, якія думаюць, да, што яны могуць і так, вельмі часта не могуць не так, не па-расейску, не па-беларуску, але, як бы, ну, мне здаецца, што ўсё-такі сітуацыя паляпшаецца, вот, трэба там кончыць аптымістычна, вот, і беларуская моладзь, яна насамрэч, вот, урэшце ўжо, ну, скажем, там, не ведаю, апошніх гадоў 10, напэўна, вот, все-таки стварае уже не толькі традыцыйную вось гэтую паэзію, якая, ну, прыбачце, мне асабіста ўжо даўно надакучыла, але і штосьці іншае. Вось. Прычым не толькі з фармальнага гледзяшча, таму што фармальна проста адмовіцца ад рыфмы там і ад нейкай трывалай формы, гэта вельмі мала і недастаткова, як я спадзяюся, даказаў на цытатах Заліна Гінзберга, а тут галоўнае змяніць менавіта стаўленне, бачанне, як бы, там, лад мыслення. Вот. І я такія прыклады менавіта вось такіх аўтараў бачу сённяшні дні, і я вельмі узрадаваны. Вось, я вот, можаце паглядзець мой тэлеграм-канал, я там час ад часу перапошчваю вершы адной дзяўчыны, я не буду іх, на жаль, цытаваць, там нейкіх меркаванняў, я просто, ну, это, напэўна, неэтычна з шэрагу момантаў, але проста пачытайце і паглядзіце. Это проста сапраўды штосьці выдатнае, і я проста вот як такі вось постпаэт, які вось стараецца карыстацца многім з таго, што раіў Гінзберг, пра што мы казалі, бітнікі, так, які, ў прынцыпе, вось
заснаваў выдавецкую ініцыятыву Say Beat для того, каб просто падкрэсліць вось гэту агульнасць каштоўнасцяў. Я вельмі цешаны і задаволены, што ў нас такія аўтары і аўтаркі існуюць, і што іх чым далей, тым болей. Чыталі яны там мае ўласныя там тэксты, гэта ўжо справа нумар 2. Ну вось хацелася б, конечно. Вот. Але яны і без мяне добра пішуць і умеюць пісаць. Вось. Нават трэба сказаць, што ўрэшце і беларускі сюррэалізм з'явіўся. Это для мяне просто вот, ведаеце, бальзам, тому што я чалавек, які там ўсё жыццё там фактычна цікавіцца сюррэалізмам. Вот. І супрацоўнічаў з тутэйшай пражскай групай блізкай, то я просто вот шчаслівы, што праз 100 гадоў з моманту, калі ўзнік французскі сюррэалізм, узнікла таксама беларуская сюррэалісцкая група. Вось. Сам рэкамендую, яны маюць свой тэлеграм-канал, я час ад часу перапошчваю тое, што яны публікуюць. Вельмі цікава насамрэч. Вось Эдісьён Надья, это вось просто пагугліце, вы ўсё знойдзеце. Нездарма у нас ёсць это штучная, это, хотел сказать, интеллигенция, штучный интеллект. Вось, сябры. Так што прагрэсу ўсё-такі не спыніць, вот, як бы ён куды б ён не пасоўся, гэтак жа як немагчыма спыніць вось гэты мой стрым. Это я ўжо колькі ўжо хутка будзе ўжо амаль 3 гадзіны нешта вам расказваю. Я абяцаю, што гэта ўсё. Вот. Магчыма, яшчэ давядзецца вярнуцца да гэтай тэмы ў сувязі вот з кнігай Пірсіга, дарэчы. Это якраз яна звязаная дзен і мастацтва абслугоўвання матацыкла, таксама як бы паралельна як бы ў той час узнікла разам з паэзіяй Гінзберга, і таксама падымае вось падобныя тыя самыя тэмы. Ну, пабачым. Вот. Я не хочу загадваць, таму што я штосьці там пляную, нейкія такія прыблізна тэмы, якія маглі б цікавіць мяне сябе, а потым хоп, раптоўна, як у той медытацыі, да, ідэя, раптоўна хоп, і тэма з'яўляецца проста сама. Вот, нібыта выпадкова, але аб'ектыўна выпадкова, да? То бок яна сумарызуе многія папярэднія развагі і тое, што чалавек як бы ўжо даўно як бы чым думаў, вот, і разважаў. Таму я яшчэ раз дзякую тым, хто мне вось гэтую чароўную аленаўскую кніжку падараваў. Вот. Вельмі хацелася б, канешне, выдаць выбраныя творы Алена Гінзберга на беларускай мове. Я вельмі спадзяюся, што аднойчы так яно і будзе. Вось пытанні там грошай, капірайта і ўсё такое. Ну, на гэта трэба сродкі. Вось. Ну, уже нашай аграрнай літаратуры. Вось, не заўжды цікавыя такія рэчы, трэба сказаць. Ну, нічога, так сказаць, прорвёмся. Бітнікі прорваліся, і мы таксама. Ось. Такім чынам, дзякую вам. Я, напэўна, павінен паглядзець, ці напісалі мне там штосьці удзячныя ці няўдзячныя слухачы. Надзвычай цікава назіранне гіпотэзы, карысна паслухаць і прыслухацца. Шчыры дзякуй. Я шчыра дзякую тым, хто глядзеў і слухаў. Ну, ўжо нас было не шмат, але, так сказаць, колькасць і якасць это рэчы розныя все-таки, да? Адна ў адну часам пераходзіць. Вот. Ну, я рады, што я все-таки зрабіў гэты стрым. Мне так не хацелася, насамрэч. Я як бы ад учорашняго стрыма яшчэ стаміўся. Вот. І сёння я ўжо да этой тэмы так падышоў, думаю, ну я ж, в прынцыпе, для мяне ўжо як бы яна закрытая. Калі вам даводзіцца вяртацца да рэчаў, які, ў прынцыпе, вы ўжо для сябе як бы так зразумелі, патлумачылі, ну, такое, это уже перетворяется в працу некую. Вот. А праца, яна, ну что за праца, которая как бы фактично ничем, апроч вашей любови и приязности не оплачивается. Вот. Ну, але таксама нейкой такой, як бы, нейким дофамином все-таки як бы оплачивается на тым сэнсе, что с карысцю праведзены час, і што гэта ўсё потым як бы можна будзе для кагосьці яшчэ пераглядзець. А вось і параўнаць мяне з гэтым красамоўным індзейскім правадыром Канд'яронкам. Ці дастаткова я, так сказаць, пад яго падстройваюся. Так, все. Больш някай блабатні. 2 гадзіны 50 хвілін, абсалютна дастаткова. Дзякую вам яшчэ раз за ўвагу.
Шкада, што ў вас няма традыцыйна ніякіх пытанняў. Я зараз яшчэ, можа быць, пагляджу, ці 5 чалавек, не 5, можа, такое ці не. Добренька. Дзякуй вам, сябры. Да наступных сустрэч. Вось, буду я стрым заканчваць. Калі будзе наступны, не ведаю, але магчыма, што ўжо даволі хутка. Вось. Будзем на гэта вельмі спадзявацца. Такім чынам, добрай вам рэшты выходных. Прабачце яшчэ раз, што заняў столькі вашага часу, але размаўляць самім сабой пры поўнай адсутнасці аўдыторыі, ось гэта да такіх вышыняў дзен-будызму я яшчэ не дарос. Таму дзякуй вам за ўвагу. Усяго вам добрага і да новых з вамі сустрэч. Шчасліва.